А Такія ведаеце, мілыя. якая ў мяне першая нататка? Пельмені з твиттера. Што гэта азначае? Have no idea. Першая нататка наконт Говно Yellowface. ID. Давайте я теперь скажу важную фразу, а потом мы пачнём. Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Беллід, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Мы сёння ў спецвыпуску Анягожа, нас тут сёння чацвёра нечакана, як быццам бы трох вам было мала, дадаўся яшчэ і чацвёрты. Павітайся з людзьмі, таму што ўсіх астатніх ведаюць, але сёння з намі Антон. Hello, я Антон. Это все, што ты можаш сказаць пра сябе. Я думала, ты яго неяк прадставіш. Ну, трэба ж было шаноўную Э. госці неяк так павітаць, прадставіць шырокай публіцы, што ты як это. Так, ты Я павінен сказаць супермен, паэт, філантроп. гені, мільярдэр, плейбой, філантроп. Паэт. Exactly. Рэч у тым, што Антон таксама прачытаў Yellowface і таксама хацеў бы паўдзельнічаць з намі ў абмеркаванні кнігі, якой на Гудрыц паставіў 5 балаў, правда ж? Гэта я, так. І вы ўсе прачыталі кніжку, я спадзяюся, так? Я таксама на Гудрыц паставіў 5 балаў. У цябе ёсць Гудрыц? А ты паставіў 5 балаў перакладу ці кнізе? І замаўчаў. Не, Я не буду адказваць на правакатыўныя пытанні. А што я паставіў? Карацей, сэнс у тым, што мы сабраліся пагаварыць пра гэтую кнігу, і калі вы не прачыталі гэтую кнігу, вы слухачы, то вы спачатку... Ты паставіў 4? Калі вы не прачыталі гэтую кнігу, то можете спачатку яе прачытаць, а потым вяртацца, таму што, як звычайна, мы гаворым пра кнігу з усімі спойлерамі. А тут ёсць асноўны спойлер у пачатку, які нам давядзецца расказаць так ці інакш. І Ёсць вельмі спойлер у шмат канцы. спойлераў падчас. На працягу кнігі, так. Бо тут што ні момант адбываюцца нейкія сюжэтныя павароты. І мне здаецца, што варта пачаць ад самага пачатку з абставінаў знаёмства з творам, як гэта заўсёды пішацца ў школьных сачыненнях. І тут слова аддаецца, мне здаецца, Насце, асноўнай завадатаркі. Давай, раскажы пра Расказаць пра тое, як я пазнаёмілася з кнігай? Як ты позняй ноччу ішла з дзела і зайшла. Якога? Калісьці... Расказвай. Летом 2023 года я была ў Будапешце, і я не памятаю, якім чынам я наогул натрапіла на тое, што я хачу купіць гэтую кнігу ў прынцыпе. Проста яна неяк мільгала паўсюль у кніжнай прасторы, а вокладка у Yellowface, мы наогул не сказалі, якую кнігу мы абмяркоўваем, окей. Yellowface Рэбекі Кван, кніга, якая сёлета выйшла ў выдавецтве Янушкевіч у маім перакладзе. Я проста пабачыла гэтую вокладку, яна мяне чымсьці зачапіла ў інтэрнэце, я пачала чытаць апісанне, зразумела, што гэта тое, што я люблю. Кніга пра кнігі, кніга пра выдавецкі бізнес, пра кніжную прастору, і гэта павінна быць цікава. Плюс імя Рэбекі Кван на той момант ужо было даволі гучнае, бо яна тады ўжо выдала сваю опіумную трылогію. І на той момант яна была перакладзена на рускую мову, і сапраўды гэтай кнігі сталі даволі папулярныя ў нас у нашай прасторы. І таму я тады Вавілон выйшаў таксама. І Вавілон тады выйшаў, які таксама грымеў, але, здаецца, перакладу на рускую тады яшчэ не было, але тым не менш аўтарка, якая маладзейшая за мяне на некалькі гадоў, што дагэтуль у мяне выклікае І трошачку. маладзейшая за Сярожу на шмат гадоў. І абавязкова. Зато з нас ты прыкладна аднаго ўзросту, здаецца. У цябе яшчэ не ўсё страчана. Гэта адно з твоіх дасягненняў, канешне, быць аднаго ўзросту з Рэбекай. І мне заўжды няёмка думаць пра тое, што яна маладзейшая за мяне. Але тым не менш, яна ўжо на той момант была такой, узыходзячай літаратурнай зорачкай, якая даволі ўпэўнена ўжо атрымалася ў гэтым літаратурным свеце. І пабачыўшы гэтую кнігу, я вырашыла, што мне трэба яе купіць. І ў адзін з чарговых сваіх паходаў па кнігарнях Будапешта я зайшла ў Оксфорд Букшоп, пабачыла на паліцы Yellowface у цвёрдай вокладцы і такая, вось, гэта мне трэба. Я купіла гэтую кнігу, зараз я скажу, за страшныя 7490 форентаў. Гэта дзесьці каля 74 злотых, каля, колькі там, 65 рублёў, не ведаю, дзесьці так. Вось. Такая тоненькая і столькі каштуе? Она не тоненькая, она довольно объемная. Не толстая книга, не здоровенная. Потому что цвёрдая вокладка. Цвёрдая вокладка, супер вокладка, і плюс гэта англійскія выданні, яны заўжды каштуюць трошкі даражэй у неангламоўных краінах. Так я купіла гэтую кнігу, я пайшла чытаць яе ў кавярню, потым я чытала яе ў парку, я зацягнулася ў яе. Адразу? Так, гэта той рэдкі выпадак, калі ты купляеш кнігу і адразу пачынаеш яе чытаць. Мне здаецца, што такое здараецца
Не часта. З табой не Са мной часта. абсолютно не часта. Я звычайна вось я іх пастаўлю на паліцыю, яны стаяць і все. Что ты машаш галавой? Ну я не так часта гэта раблю. Асуджальна машу галавой. Это асуджальна, каб вы ведалі. І я яе дачытвала ў цягніку Будапешт-Варшава, і было ўжо цёмна, а мне хацелася так яе хутчэй дачытаць. У выніку я яе потым прывезла яшчэ з Варшавы ў Мінск, я яшчэ не пераехала на той момант. І шмат пра яе гаварыла, я проста шмат расказвала пра яе ў падкасці, а потым здарылася так, што я стала яе перакладчыцай. А потым Русь у гэтай пополам. ўсёй Лёс склаўся, так. гісторыі замешваецца чорны конік. Шэрыя кардыналы і выдавецкія мары Андрэя Мікалаевіча Янушкевіча, які вырашыў, што Рэбека Кван павінна быць па-беларуску, таму што гэта сусветны бестселлер, а ў нас не так шмат, шчыра кажучы, выдаецца вось такой актуальнай свежай літаратуры. Не абавязкова, што Yellow Face трапіць у залаты фонд і што гэта стане класікай, але гэта актуальная літаратура, якая павінна перакладацца, таму што гэта тое, што адлюстроўвае бягучы літаратурны працэс. Ты доўга яго угаворвала? Ці не было такога? Каго? Абсолютно не, таму што Выдаўца. Янушкевіча. Выдавец марыў перакласці іншую кнігу. Ён хацеў перакласці Вавілон Рэбекі Кван, але гэта яшчэ больш цяжкая кніга, таму што гэта такі Дарк Акадэмія, гэта такі фэнтэзі-раман, даволі складаную тэму, звязаную з перакладчыкамі, там вельмі шмат абыгрываецца тэмы тэкстаў, слоў, перакладаў, і гэта даволі складаны тэкст для перакладу. А Вавілон таму- ты таксама чытала, так? Вавілон я прачытала 10 палову, асуджальна глядзіць на мяне з паліцыі, асуджальна глядзіць на мяне Антон, здаецца. А не, я таксама сторонок 70 можа прачытаў. Там Ось ты- цікава, але даволі складана чытаецца, не заходзіць. Але Вось. ты сказала, што гэта кніжка пра выдавецкі свет і так далей. Мне падаецца, што гэта кніжка пра нашае сучаснае грамадства, але просто нашае сучаснае грамадства звузілі да выдавецкага свету ЗША, Так. і там развіваюцца падзеі, якія можна перанесці, не ведаю, у будоўлю, у што там, Ну, любую сферу, дзе у сельскую ёсць гаспадарку. адносіны паміж людзьмі і нейкае змаганне за ўладу. Канкурэнцыя Так. здаровая ці нездаровая. І вось ты сказаў, што гэта ўсё звузілі да выдавецкай справы, і я лічу, што гэта акурат у гэтым самым акурат і палягае плюс, асноўны і вялікі тлусты плюс гэтай кніжкі, тое, што аўтарка расказвае пра вялікія праблемы, гэта мы таксама абмяркуем, на аснове вось гэтага звужанага свету, і наканцэнтруе менавіта свой позірк, сваю увагу выключна на выдавецкай справе, не толькі на выдавецкай, а таксама на працэсе стварэння кніжкі. На тым, у як чым яна такой. лепш за ўсё разбіраецца. Так. І гэта настолькі крута, бо усе людзі ў свеце раней ці пазней у Беларусі, пачынаючы ад 6 год альбо нават і раней, пачынаюць вучыць азбуку і так ці іначай кніжкі ў руках трымаюць. І таму усе людзі ў свеце, яны маюць досвед большы ці меншы узаемадзеянні з кнігай. І яна выбрала, як мне падаецца, бяспройгрышны варыянт расказаць пра тую унутраную кухню, як гэтая кніжка ствараецца, так, на аснове сваёй гэтай гісторыі. І таму гэта, мне здаецца, вялікаму працэнту чытачоў гэта будзе цікава, хутчэй за ўсё, нават з гледзяшча таго, я трымаю ў руках кніжку, і як гэтая кніжка ад задумы пераходзіць усе гэтыя стадыі і аказваецца ў мяне ў руках. Гэта, такі сабе, можна нават сказаць, ненавіснае Вытворчы мне слова, раман. нон-фікшн, вытворчы Так. раман, так. І ў гэтым, паўтаруся, вялізны тлусты плюс, як на мяне, гэтай гісторыі. То бок гэта нібыта гісторыя для людзей, якія такія чытачы, якія лічаць сябе сапраўднымі чытачамі, і гэта кніга пра іх і для іх у тым ліку. І калі працягваць тэму гэтага нон-фікшна, гэта вельмі граматна напісаны, калі казаць
я канешне так не ведаю выказваюся думкамі двоечніка, калі гэта разбіраць як нон-фікшн, гэта вельмі якасна напісана, ненавязліва. Ты як чалавек не Недушна. спецыяліст уводзішся у выдавецкі свет, хай гэта будзе нават выдавецкі свет Паўночнай Амерыкі. А Вось. насамрэч ён Але збольшага паўсюль функцыянуе прыкладна аднолькава, толькі ў розных маштабах. у розных маштабах, і вось гэтае спалучэнне аўтар, выдавец, літагент і вось гэтая кухня, яна паўсюль розная, але вось такія як гэта асновы, ну альбо як гэта можа быць дзе-небудзь іншае, вось тут акурат падаецца, і падаецца вельмі так укідваюцца вось гэтыя порцыі інфармацыі, вядома, мастацка перароблены, вельмі здорава. То бок яны ненавязліва паціху загружаюць табе мозг, і ты ўжо пад канец гэтай кніжкі ты штосьці ўжо там нават можаш расказаць, як адбываецца. Прынамсі, як бы чалавек можа зразумець, што ага, гэта пасля напісання, яна там можа быць яшчэ самарэдактура, потым рэдактура ў іншага, потым яшчэ нейкія там унутраныя выдавецкія справы. Усё гэта пабачыць можна. Асабіста мяне вельмі здзівіла той факт, што тыпу тэкст ужо быў гатовы і вывераны вось рамана. Як там раман называўся пра кітайшчыну гэтую? Последний Апошні фронт. фронт. Вось, апошні фронт. Чего я сказала по-руску? Я забыў, што я хацеў сказаць. Ай, ну то давай У далей. гэтым і была сутнасць. Зараз людзі падумаюць, што гэта нейкая гікаўская кніжка для вас траіх, якія працуюць з кнігамі, і для мяне, які выпадкова гэта прачытаў, таму што трапіў пад уплыў адной там кніжнай блогеркі. І Янушкевіч, калі я расказваю пра гэтую кнігу, заўжды потым, ну, вось учора мы былі ў Гданьску на кніжным кірмашы, і ён заўжды мне кажа: Наста, не кажыце людзям, што гэта кніга пра кнігавыданне. Напірайце на тое, што гэта кніга пра людзей, пра адносіны паміж людзьмі, пра псіхалогію чалавечую, пра што заўгодна, але кнігавыданне гэта проста фон. І як у пачатку сказаў Антон, падзеі маглі адбывацца абсалютна ў любой сферы, хоць на будоўлі. І кнігавыданне гэта сапраўды так, можна з гэтай кнігі даведацца пра кнігавыданне, але як быццам бы ёсць узровень трошкі глыбейшы, больш глыбокі, на якім адбываюцца падзеі. І можам перайсці да сюжэту, расказаць, пра што наогул гэтая кніга, калі хтосьці не прачытаў анатацыю, зараз я перад тым я задумалася. ўспомніў тое, што я хацеў сказаць. Мяне пазабавіў Давай. той факт, Давай. што ў Амерыцы кніжка гатовая, там, грубо кажучы, 1 красавіка, цалкам гатовая, ужо макет просто вось да апошняй кропкі вывераны, і гэтая кніжка выйдзе толькі праз паўгода. Ну, Так, вось так, я настолькі- таксама задумвалася пра Мгм. гэтыя адлегласці і Настолькі можа, сапраўды прадуманая стратэгія кніжкі, то бок я разумею, што у нашых рэаліях, у беларускіх я маю на ўвазе, мы не задумваемся, што у кніжках, у выданні кніжак з'яўляецца таксама яшчэ адзін этап прасоўвання гэтай кніжкі. І што ён шматэтапны, шмат стадыяў, шмат розных. Што такое? Ну, это мы смяемся з таго, што прасоўванне кніжкі. Ну так. І пра гэта, ну і гэта шмат хто з беларускіх шмат хто. Усе беларускія выдаўцы гэта проста, ну, пра гэты этап забываюць. Ну, Не гэта бадай забываюць. што Ну, адзін з асноўных этапаў. ці можна сказаць, што забываюць. Проста сапраўды у нас няма такіх рэсурсаў, у нас няма, ну, у выдавецтва няма такой пасады ў беларускіх выдавецтваў, ну, наколькі мне вядома, як піяр-агент, не ведаю, маркетолог банальна. Ну, выдавецтвы беларускія не могуць сабе дазволіць такое раскош. Банальна ў беларускіх выдавецтваў няма нават SMM-менеджеру. Што вы гаворыце пра нейкае прасоўванне, калі, ну, проста вось яно, як на што хапае сілы рэсурсаў, то і робім. Ну, і ўсё. Ну, таму, магчыма, варта задумацца беларускім выдавецтвам пра тое, што якую-небудзь Беларускім тарыфную чытачам- адзінку трэба ўсё ж такі ўводзіць. Беларускім чытачам трэба купляць больш кніжак, каб у беларускіх выдавецтваў было больш магчымасцяў на тое, каб уводзіць новыя штатныя адзінкі. А цяпер перайдзем да сюжэту кнігі. У нас ёсць дзве умоўна сяброўкі. Нават, ну, як бы чытаючы гэтую кнігу, не хацелася ніколі іх называць сяброўкамі. Ну, яны знаёмыя. Ну, просто у прыяцелькі. пачатку яны потым стануць
Амаль Ну, самымі найлепшымі лепшымі. сяброўкамі. Так, так. Але першапачаткова яны проста вучыліся разам, неяк так жыццё іх сутыкала, і адна з іх гэта Афіна Лю, узыходзячая зорка літаратуры, проста геній, мільярдэр, плейбой, філантроп. Гэта я, а Афіна Лю проста перспектыўная пісьменніца. Так, яна выдала кнігу, якая там суперхіт, і І што Джуніпер важна Хейвард. заўважыць, Афіна Лю кітайскага паходжання, Так, што так, чуваць яна з ейнага амерыканка кітайскага прозвішча. паходжання. Ну, так, бо імя ў яе наогул нейкае грэчаскае. М. І ёсць Джуніпер Хейвард, амерыканка, без абсалютна ніякіх пытанняў да яе нейкай расавай прыналежнасці, якая не такая паспяховая пісьменніца. Яна таксама напісала твор, але ён абсалютна не стаў такім папулярным, ёй не прапаноўваюць кантракты на там 6-значныя сумы, і яна, ну, спадзяецца, што аднойчы марыць пра гэта, але працаваць над гэтым не чулі. Ну, марыць, што стане зоркай. Ну і вось аднойчы яны ў адну са сваіх тусовак Яны адзначалі, што гэта падпісала Афіна- кантракт з Netflixом. Так, тое, што гэта літаральна першыя старонкі кнігі, і яны спачатку рабілі гэта ў бары, а потым перайшлі дадому да Афіны, дзе Джуніпер яшчэ раз паглядзела на тое, як жывуць сыходзячыя зоркі літаратуры, на яе раскошную кватэру, зразумела, што там пакуль што не ведаю, не пентхаус, не катэдж трохпавярховы, але тым не менш нядрэнная кватэра для жанчыны яе ўзросту. І яны пачалі гатаваць панкейкі. Афіна падавілася гэтымі панкейкамі, і Джуніпер не змагла яе выратаваць. Таму што проста хіба не ўспомніла, як робіцца прыём Гаймліха. І так Афіна памірае, а Джуніпер знаходзіць у яе кватэры рукапіс. І фішачка ў тым, што Афіна ніколі нікому не паказвала тое, над чым працуе. У яе былі нейкія там нататкі, чарнавікі, дзённікі, але да таго, як кніга выйшла, яна вось у гэтыя ўсе накіды яна не паказвала нават самым блізкім людзям. І таму, хутчэй за ўсё, думае Джуніпер, ніхто не ведаў пра тое, што ёсць нейкі рукапіс, яна прагортвае колькі старонак, разумее, што гэта патэнцыйна клёвая кніжка, і што яна робіць? Проста засоўвае яе сабе ў торбу. І На ўсялякі выпадак. так, ну, а раптам чыста пачытаць на дасугу. Ну і вось так атрымліваецца, што яна забірае гэтую кнігу сабе, а потым рознымі шляхамі там выдаецца, друкуецца і становіцца таксама тым, становіцца Афінай Лю, тым, пра што заўжды марыла, становіцца знакамітай аўтаркай. Прыкладна такі закручваецца сюжэт. Канец падкаста. Так, калі ласка, пакіньце вагоны. Што вы можаце сказаць пра сюжэт? Наколькі ён вас наогул захапіў? І самае важнае, наколькі вам было цікава чытаць пра гэты свет? Таму што адна з вялікіх прэтэнзій, якія я чую да гэтай кнігі ад некаторых людзей, тое, што ой, мне гэтыя праблемы там азіятаў, амерыканцаў азіяцкага паходжання абсалютна не цікавыя, у іх там у Амерыцы вось гэта расізм, культурная апрапрыяцыя, я жыву ў Беларусі, мне да гэтага ўсяго далёка. І вось, што вы можаце сказаць на гэты конт? Я магу сказаць, што гэта той рэдкі выпадак, калі сюжэт мяне захапіў нашмат больш, чым ідэя, тэма. Вось вельмі цікава было сачыць, я калі пачала чытаць, мне хацелася чытаць нагбом вельмі хутка і не спыняцца. І што ты там яшчэ пытала пра вось гэты свет, пра разборкі? Я не скажу, што яны для мяне выходзілі на нейкі першы план, то бок я чытала гэту кнігу больш як пра кнігу пра адносіны паміж людзьмі і пра матывацыю нейкіх учынкаў і пра тое, як гэта ўсё раскручваецца, ну вось, напрыклад, у гэтым свеце літаратурным. Ну, вось тое, што сказала ў пачатку, што кніжны свет і нейкія гэтыя інтрыгі, скандалы, яны дзесьці там фонам, а першаснае гэта тое, як людзі ўзаемадзейнічаюць паміж сабой. І там вельмі Так, шмат так. рознага кшталту ўзаемадзеянню паміж людзьмі. Ну так, там ж акрамя вось гэтых выдавецкіх варункаў яшчэ ёсць сямейныя, сяброўскія, там нейкія былыя хлопцы не зусім адэкватныя. Сестрынскія стасункі, вось Вось. гэта цікава. Гэта праблема бацькоў і дзяцей падсвечваецца вельмі яскрава, таму Так. што зараз жа ў нас нам складана паразумецца часам з бацькамі, таму што яны раслі, калі інтэрнэта не было, і нармальнай працай была праца для дзяўчынкі На заводзе. для дзяўчынкі бухгалтаркай, а для хлопца на заводзе. Ці настаўніцы. Сярожа, пайшлі на завод. Мы, в прынцыпе, можам працаваць па спецыяльнасці настаўніцамі.
Бухгалтарка мяне Ну, не на зможа, завод баюсь. я магу пайсці толькі ў адным выпадку, я яго агучу пасля. Я просто, Настя, хачу вярнуцца да твайго тэзіса пра тое, што некаторыя людзі, ім не падабаецца, і асноўнае такое дакалупванне да гэтай кніжкі, што, маўляў, дзе тыя амерыканцы кітайскае паходжанне і дзе беларусы. Абсалютна зусім іншая розніца. Я тут абсалютна не пагаджуся, бо свет мы заўсёды вывучаем на кантрастах, і ведаеш, ты сам з'яўляешся кантрастам для гэтых самых кітайцаў, грэкаў, японцаў і іншых. І табе самому пра свет нашмат лягчэй даведацца што-небудзь менавіта праз нейкі яркі, кантрастны вось такі вось выключны выпадак. Выпадак, як яе завуць, Джуніпер, я забыўся ейнае прозвішча. Тут мне наадварот здаецца, будзе вельмі цікава пачытаць, паглядзець з такога антрапалагічнага, нават не пабаюся гэтага слова, даследаванне зрабіць, наколькі там людзі розныя, наколькі рознымі штукамі яны жывуць, наколькі яны прасунуліся ў нейкіх сферах жыцця. Гэта ўжо, магчыма, я забегаю наперад, калі кажу пра тое, наколькі у іх абвастрылася ўся вось гэтая дзейнасць і жыццё у сеціве, у інстаграме і у твітары і ў астатніх сацыяльных сетках. Наколькі, ведаеш, не тое, што людзі залежаць ад гэтага, а ад гэтага залежаць просто грамадскае меркаванне, ад гэтага залежаць там лёсы шматлікіх не толькі людзей, але кантор, там фірм і ўсё такое. І таму Цэлыя у нас рэпутацыі будуюцца, так. так, інстытут рэпутацыі, і ў нас я вось калі чытаю, я разумею, што мы зараз стаім толькі на пачатку вось гэтага ўсяго, і яно недзе нешта такое пачынае ў нас зараджацца, так, калі там у твітары хтосьці там, не ў твітары, у нас твітар не столькі папулярны, у той В же тым же самым сэнсе. у Маўчы. Беларусі. У Беларусі ладно. твітар капец, які папулярны. Табе гэта Ну, два няхай, твітарскія няхай. пацвердзяць. Там не сядзіш, то мы не ведаем. Табе Тут, б зараз конечно, навуковыя закаўнер там сядзець, мне твітарскі напхалі. хапае, Так. мне б гэта ўсё выдаліць. Ставце лайк што я усе, хто паспеў завесці. твітарскія. Подписывайтесь на Patreon. Лоўка. І просто на гэтым тэксце мы цалкам можам паглядзець, куды наша грамадства беларускае, усходнееўрапейскае рухаецца, так? Дзе там адным неакуратным... Зразумець, што нам туды не трэба. Традыцыйныя каштоўнасці ўвайшлі ў чат. Гэта ж усё зусім, я не ведаю, гэта асобная тэма для дыскусіі. Трэба яно нам ці не трэба. Тое, што мы туды скіроўваемся, гэта факт. Куды мы вылезем, гэта ўжо іншае пытанне. А пра соцсеткі я хацеў дадаць да сярожавага меркавання, што вось на працягу ўсёй кнігі відавочная залежнасць гэтай галоўнай гераіні ад меркавання, якое складваецца ў соцсетках, а яго складваюць людзі, якія з ёй незнаёмыя, якія не ведаюць ніякіх фактаў гісторыі, а проста гэта накід на вентылятар, і ёй там яе сябры, знаёмыя, там калегі паўтараюць, што не глядзі туды, просто не звяртай увагі, таму што ўсё гэта адбываецца толькі там, і з рэальным сусветам мае мала агульнага. Пры гэтым ёй гэта складана зрабіць відавочна, і праз гэта ўсё яе і скончыцца. І яна ж такі думскролер, толькі думскролер не навінаў, а думскролер стужак соцсетак і пошукаў чужых меркаванняў, і гэта таксама такая класічная рыса нашага часу, калі мы просто бяздумна думскролем у інтэрнэце у чаканні, што не ведаю, штосьці добрае сустрэнем, але ў выніку она прыходзіць у твітар, чаго яна чакае там. Твітар не створаны для таго, каб пісаць там штосьці добрае. Я ў тиктоку учора глядзеў, як выратавалі шмат сабачак. Я пастаянна інстаграм падхітвае рылсы пра выратаванне сабачак, а потым я паўночы ляжу і рыдаю. Это просто немагчыма. А я сабаку Таму што ты яшчэ ніводную сабаку не выратавала, таму сядзіш і рыдаеш. Задумайся. Я выратаваў 2 сабакі. За сябе і за мяне, так. Бачылі б вы зараз твар сярожаву. Я зраблю скриншот. А ён больш па катах просто. Дарэчы, вы бачыце, як сабраліся
па той бок экрану 2 кашатнікі, а па гэты бок 2 сабачнікі. А па гэты Недарэмна бок нармальныя людзі. так. И кошатницы. Все собачники, подписывайтесь на Patreon, все кошатники, ставьте лайки. Так мы даведаемся каго больш. І за акном у гэты момант залаялі сабакі. Коты И- не мяукаюсь, хотя Я соколик. пропоную зараз Кава дастаць оживилась. бутэльку якога-нибудь алкаголя і кожны раз, сісці на калі яе. Антон будзе казаць слово патрыён, выпіваць. Дарэчы, гульня, так. І вось мы сказалі пра сацыяльныя сеткі і наогул, калі я чытала гэтую кнігу першы раз, мне проста хацелася выпісваць усе актуальныя тэмы, якія ў ёй згадваюцца, таму што іх сапраўды шмат. Гэта тое, што вось мы падкрэслілі. Залежнасць людзей ад меркавання нейкіх незнаёмых чэлаў у сацыяльных сетках. Таксама другая тэма, якая закранаецца ў кнізе, гэта культурная апрапрыяцыя. І апошнім часам я так шмат чую ў літаратурным свеце чагосьці пра гэта, і мне здаецца, што гэта тэма, якая датычыць і беларусаў. Пры тым, што чулае меркаванне тых, хто прачытаў Yellowface, кажуць, што ну не, нам гэта не знаёма. І патлумачу сваю думку. Тут пытанне да нашай аўтаркі, да Джуніпер, узнікае у тым, што яна напісала кнігу пра кітайскі рабочы корпус, хаця сама амерыканка, не азіяцкага паходжання, і ніякага дачынення яна не мае да кітайцаў. У кнізе культурная апрапрыяцыя выражаецца ў тым, што галоўная гераіня не мае кітайскага паходжання, кітайскіх каранёў, яна амерыканка. Але яна піша кнігу, нібыта выдае і піша кнігу пра кітайскі рабочы корпус. І на яе пачынаюцца нападкі з боку амерыканцаў азіяцкага паходжання адносна таго, ці мае яна права закранаць такую тэму. Вось ты зноў блытаеш нашых слухачоў, так? Яна не піша кніжку, яна проста прысвойвае чужую Ну, кніжку, дапісвае і рэдагуе. напісаную- Яна піша яе. Яна Яна пер- у тым ліку штосьці робіць. Яна перапісвае, яна яе проста рэдагуе, робіць, ну, магчыма, крыху большая, чым проста рэдактура, але яна яе, ну, як Не, вось Сярожа- пісьменнік піша кнігу, яна яе не піша. Ну, я Сярожа, у думаю, мяне склалася ўражанне, што яна напісала даволі шмат, таму што яна Так, вельмі шмат я расказвае таксама. пра свой рэсёрч, і яна гэта пытанне, якое мне, дарэчы, задаў перакладчык Ігор Кулікоў, калі пачаў чытаць кніжку, што, маўляў, там на першых старонках у кнізе апісваецца, што калі яна гэты рукапіс разгарнула дома ў Афіны, пачала там чытаць колькі старонак, і яна такая, блін, які афігенны рукапіс, проста геніяльны. А далей апісваецца пра тое, як шмат трэба было дапісаць, дапрацаваць, бо па сутнасці гэта не быў рукапіс кнігі. Гэта былі чарнавікі, нататкі. Яна па сутнасці стварыла гэтую кнігу сапраўды. І это ўжо гучыць так, як быццам бы у мяне стакгольмскі сіндром, і я яе апраўдваю. Вось я толькі Я хацеў цябе ставіць вельмі гэтую разумею, копію. таму што мне здаецца, што калі мы апускаем вось гэты самы першы момант, тое, што яна ўзяла чужы тэкст. Усё астатняе гэта ўжо далейшыя крокі, але у пэўны момант, калі я чытала, я забывала пра гэта, думала, ну да, ну яна ж напісала, яна ж там шмат рабіла, яна займалася прасоўваннем там тое-сёе, і я разумею, што вось губляецца гэты першы яе ўчынак. У цябе так не было? У Ребята, гэтым ж і ну- ёсць сэнс Ну, кнігі, дык каб так. паказаць, што ну і каб перацягнуць вас, ну нас чытачоў, Так, на свой бок. гэтага... На тое, што яна рэальна зрабіла працу. Яна рэальна зрабіла працу, але, ребята, мы маем справу з няпэўным апавядальнікам. Всё, наколькі мы можам верыць гэтаму чалавеку? Не можам. Ну гэта як Ну, конечно, не можам. скрасці Яна- грошы дзе-небудзь Яна і сказаць, што гэта на добрую справу скрала пайшло. чужую маёмасць, яна скрала чужую інтэлектуальную маёмасць. І яна, тое, што мне вельмі спадабалася ў гэтай кніжцы, гэта вось гэты псіхалагічны фактар, псіхалагічная вось гэтая разынка, як яна, аўтарка, пазбягае слова, ну, як злодзей, зладзейка, крадзеж, просто каб запэўніць і сябе, і сваіх чытачоў, што ну, тое, што адбылося, гэта цалкам уваходзіць там, ну, яна як бы не ўваходзіць у рамкі крымінальнага кодекса, так? Тое, што яна не зрабіла нічога такога супрацьзаконнага. Вот. Яна стварыла І- сваю рэальнасць, у якой гэты падзеі і тое, што яна зрабіла, норм. Ну, але гэта, калі
прыбраць тое, што гэта яе выдуманы сусвет, гэта не норм ні ў якім іншым сусвеце. Яна сябе ўпэўнівае ў тым, што ну я ж напісала гэтую кнігу, там мільён разоў гэта паўтараецца, і яна робіць гэта так, што вось нават я паверыла. Наста, як Бо у яна псіхалогіі гэта ўгаворвае і называецца? сябе, і чытачоў іншых. Ну, ведаеш, і рабіць рэсёрч з нічога, ну, гэта адна справа, так? Калі ты там, грубо кажучы, пішаш якую-небудзь дысертацыю дагэтуль не даследаванай тэме, так? А калі ты пішаш дысертацыю у тэме, якую там шмат хто ўжо і даследаваў, шмат хто ўжо рознага ўсякага панапісваў, а ты там пра нейкі там, я не ведаю, бок, пра нейкую адметнасць якой-небудзь вялікай тэмы штосьці распісваеш. У цябе, вядома, там будзе і спасылак, і ўсяго, чого толькі заўгодна, вельмі шмат. І вось Джуніпер, галоўная гераіня, яна акурат з вось такіх вось, як вот, даследчыкаў, которые, ну, праводзяць даследаванні ўжо на базе напісанай кніжкі, гатовага, хай гэта і будзе чарнавік, хай яна там, ну, як бы асноўны каркас ужо ёсць, она просто нанізала, ну, мяса. Колькі таго мяса яна нанізала на гэты каркас, гэта ўжо іншае пытанне. Яна нават вось сваім вось гэтым эгацэнтрычным мозгам, яна нават не дадумалася укласці і прозвішча сваёй, ну, тыпу сяброўкі, як бы у этот, якого, Таму ну, што яна як сяброўкай суаўтаркі. стала ўжо ўжо У той рэальнасці, у- якую яна сабе выдумала. і гэта, ну, Вось. яны не сяброўкі, яна скрала тэкст. Яны, ну, гэта не яе тэкст, але яна яго падае цалкам як свой. І я згодны з табой, Сярожа, што рабіць рэсёрч, даследаванні нейкія, калі ў цябе першы абзац кожнай главы напісаны умоўна, ці хаця бы ёсць тэма, куды капаць, канешне, значна зручней. Гэта як напісаць чату GPT, калі ласка, зрабі гэты артыкул не на 2 старонкі, а на 5. Все. І просто таксама, калі ўзяць вось саму вось гэта паняцце рэсёрч, што яна зрабіла? Ну, яна ж нічога і так толкам і не расказала, які яна там зрабіла рэсёрч. І, ну, з усяго, што я магу памятаць, яна там абапіралася на нейкія вось артыкулы ў інтэрнэце а-ля якая-небудзь Вікіпедыя ці штосьці падобнае. Але пагадзіцеся, пісаць пра гэты працоўны фронт, не ведаючы кітайскай мовы, ну, гэта, ну, такі сабе рэсёрч. Ну, Афіна ж таксама не ведала. Дарэчы, так. Мне падаецца, што яна пайшла ад як зваротнага ад абратнага. Ну, то бок у яе быў спісак падзей, і яна, каб быць абазнанай у тэме і даваць там нейкі інтэрв'ю і гэтак далей, яна была вымушаная перачытаць шмат крыніц інфармацыі, а потым яна гэтае прачытанае ўжо падавала не як тое, што ёй трэба было гэта, каб не спаліцца, а быццам бы яна загадзя гэта зрабіла, і вось глядзіце, якая я Правяла рэсёрч. Не рыхтавалася да таго, каб яе не спалілі, а праводзіла рэсёрч. Гэта трошкі падмена паняццяў. Але ведаеце, мне гэта нагадала напісанне нашых курсавых і дыпломных ва ўніверсітэце. Калі асабліва ў беларускай літаратуры, вось вы можаце са мной зразумець мяне, калі замест таго, каб выбіраць сучасную беларускую літаратуру, збольшага мае аднагрупнікі бралі аўтараў класічных, таму што па іх ты ужо попаліла існуе... сваіх аднагрупнікаў. Ай-яй-яй. Всім здаць свае дыпломы. Так, не, ну не, нічога, яны пісалі, ну, то бок, хтосьці з іх, магчыма, пісаў таленавітыя працы, але сэнс у тым, што яны пісалі пра класічную літаратуру, якая, ну, асабліва, ну, пісаць пра Купалу і Коласа ва ўніверсітэце мільённы раз, гэта дзіўна, не ведаю, лічыць бярозкі ў творах Якуба Коласа. А яны рабілі гэта проста таму, што гэта быў самы лёгкі шлях таго, каб напісаць курсавую, навошта замарочвацца. А потым прыходзіш ты са сваімі творамі з сучасных аўтараў, якія выйшлі там 2 гады таму, і ніводнага навуковага даследавання няма на гэтую тэму, а ты пішаш на гэтую тэму курсавую, дыпломную і потым дысертацыю. Бачыце, як Наста выглядае ў белым паліто зараз. Пры тым, што сяджу ў шэрай Прям майцы. трендост. Нешта ты пабялела. Гэта быў мой свядомы выбар. Твой фейс зусім не елаў.
І ну вось калі ўжо адысці ад гэтага лірычнага адступлення клёва, калі вярнуцца нам зноў да гэтага лірычнага адступлення вось з гэтымі ўсімі даследаваннямі, Падысці ці вярнуцца? гэта вельмі гэта другая штука, якая мне наўскрай спадабалася ў гэтай кніжцы, а менавіта псіхалогія вось гэта прапісанне персанажа. Да Э, ладно, нечакана ад цябе такое Чаму? пачуць. Ты Ну забраў блін, тэкст Насты і зараз прамаўляеш яе сцэнарый? Таму што дзіўна, што ты на гэта ўвогуле звяртаеш увагу. Ну, для мяне. Улічваючы Зараз тое, як ты пакрыўдзіліся рожы. ставішся да там псіхалогіі, да нонфікшну, да всякага такога. чаму? Ну, Давай, працягвай. раскажы нам, што нам Бо цікава. бо гэта сапраўды вельмі клёва прапісаны персанаж вось з гледзяча псіхалогіі. Ну калі яна сама сябе унушае у тым, што яна нічога не крала і яна верыць гэта ўсё. І як бы і ты як чытач, ну ладно, я як чытач, я пастаянна сябе просто торгаў, чувак, яна зладзейка, то бок ну не вер ёй. Але яна як бы ну яна ледзь не Это тое, што прымусіла мне мяне ўсё ж сказаў такі Антон, што нармальна наогул, што ў нейкі момант пачынаеш суперажываць ёй, а потым такі, ну блін, да она ж скрала. вось І вось Так, і так, і Гэты вось прыём і называецца ў кіно, калі ты за нейкіх бедных бандзюкоў перажываеш больш, чым за міліцыянераў. Ну, таму што Таму іх што няма даверу. характар больш складаны. Вось Вось табе з і пункту таму гледжання псіхалогіі складаны характар. Не, ну Слухай, магчыма, мы моцна. просто не абмяркоўвалі яшчэ такіх твораў, дзе вось настолькі ярка выражаны, ну настолькі ярка быў апісаны менавіта вось гэта псіхалогія змянення там з адной там палярнай кропкі ў іншую. Але тут ну вось гэта пры ўсім гэта настолькі аўтарка не баецца браць вось настолькі спрэчлівую штуку і яна ну адразу бачна з якой ахвотай, з якой іскрынкай у вачах яна прапісвала увесь вось гэты працэс прысваення чужога вось гэта который Мгм. вось чужой цяпер ты мой. Паэзія. Вот. Наколькі яна гэта клёва Перакладчык. прапісвае, што як бы гэтым ну немагчыма не Нават захапіцца. тваё халоднае сэрца кранула. Калі разглядаць чыста вось такі псіхалагізм, гэта рэальна прапісана вельмі добра. Сваю дадатковую зорачку гэтая кніжка атрымоўвае безумоўна. І таму што апісаны не нейкі рандомны чалавек там суперселеба, а ну я у апісанні псіхалогіі Джуніпер пазнаваў ну там нейкага сярэдняга жыхара планеты Зямля, у чымсьці сябе у тым ліку, і гэта можа праз гэта і нейкая эмпатыя ў бок галоўнай гераіні і адбываецца, ну прынамсі у мяне адбывалася, таму што ты разумееш, што гэта жывы чалавек са сваімі слабасцямі, кожны мог аступіцца, як модна казаць, але Проста не было на яе доктара Сайкова, які мог бы дапамагчы ёй падняцца над сваімі слабасцямі. І яшчэ просто вось зараз у мяне просто думку успомнілася таксама, Просто которую скажы. у мяне ўзнікала, калі чытаў. Аўтарка вельмі класна вельмі класна і тонка прапісала вось гэтую прапарцыйнасць паміж каб не скаціцца ў душнільства. Яна вельмі ну ведаеш падбірае дакладныя словы пад прапісанне вось гэтай псіхалогіі свайго персанажа. Яна не кажа вельмі зашмат і яна не капае вельмі глыбока. Яна ну вось кажа акурат столькі, каб ну шараговы чытач зразумеў цалкам вось гэтую гісторыю і каб вось ён убачыў спрэчлівасць усёй вось гэтай вось удзельніцы сітуацыі, каб ён ну вось як ты, Антон, як я не ўпэўнены пра Насту, каб ён сябе пастаянна, як это сказаць по-беларуску, адзёргіваў, што камон, чувак, гэта як бы не тое, каму мы павінны суперажываць. Як цікава, яна выбудоўвае тое, што мы суперажываем Джуніпер, хаця павінны нібыта суперажываць мёртвай Афіне, але як потым перад намі паўстае вобраз Афіны, які аказваецца ніфіга не такім мілым і няшным. Але гэта сапраўды так, але Афіну апісвае менавіта Джуніпер. Так, і гэта зноў
І тут не факт, што Афіна была Недаставерная сапраўды апавяданне. такой дрэннай, таму што дрэнна Афіну апісвае Джуніпер, І Джеф, гэта яе былы хлопец, з які якім яны дрэнна у рассталіся. якога таксама ёсць Ну, да якога ёсць у мяне пытанне. ну І не гэта ведаю, які не ведаю, ну, Наста, ты пра свайго былога будзеш расказваць там, я не ведаю, добрымі словамі ці як? Ну, Добрым, слухайце, конечно. Да, гэта ведаю я. насамрэч гэта такі вельмі класны паказальнік. Мне здаецца, што псіхолагі пра гэта кажуць, што калі вы дрэнна расказваеце пра сваіх ладно, калі у вас там рэальна быў нейкі трындзец, ён быў аб'юзер, які вас біў, гвалціў, яшчэ што-небудзь, окей, пра яго можна і трэба казаць дрэнна. Але калі вы вы рассталіся, так бывае, людзі разыходзяцца, але калі вы гаворыце пра яго дрэнна пастаянна, калі вось вы цяперашняму свайму партнёру расказваеце пра свайго былога супер нейкія дзікія рэчы, то гэта рэд флаг. І гэта, хутчэй за ўсё, праблема ў вас, а не ў тым чалавеку, з якім вы рассталіся. Так што, Джеф гаворыць пра яе, рэчы, у якія сапраўды можна паверыць, але зноў жа потым ты думаеш пра тое, што ён проста пакрыўджаны чалавек, у якога там трошкі папсавалася рэпутацыя пасля іх адносін. Карці, зноў жа, не паказальнік, тут нічому нельга давяраць у гэтай кнізе, это просто трындзец. Ты кожны раз, як толькі ты пачынаеш задумвацца пра тое, што, а можа, сапраўды было так, потым ты спыняешся і такая, а хто табе пра гэта расказвае? Чалавек, якому нельга давяраць, які скраў кніжку у чалавека, які паміраў на яе вачах толькі што. І, проста гэта наколькі збіты маральны компас у чалавека, ці яна была ў такім шоку, ці яна была ў такім стрэсе, што яна дазволіла сабе проста ўзяць і скрасці кнігу у кватэры чалавека, які толькі што памёр. Ну, просто Прычым ведаеш, пра гэта гісторыя ж адразу літаратуры, не- Ладно, Так. ну, давай, гісторыя кажы. літаратуры просто ведае шмат розных прыкладаў, калі, за чалавека, за якога-небудзь пісьменніка, які памёр там, я не ведаю, як бы нешчасны выпадак альбо штосьці іншае, і калі за іх творы дапісвалі там іншыя Дзюна, пісьменнікі. прыклад. Дзюна, кола часу, Роберт вось гэты Джордан, сусвет, так. Роберт Джордан, Брэндон Сандерсон. Мне прыгадаўся адразу пісьменнік Патрик Нес. Сціклар. У яго вельмі круты твор ёсць, голас монстра Голас монстра, называецца. так экранізацыя была. О, душнільства пайшло. Вось. І як бы і Я подумала там, пра Сціга Ларсона таксама, пра трылогію «Міленіум», вось гэтая, ну, гэта которая не «Девушка с самы татуировкой лепшы з дракона». прыкладаў. Я Але просто сэнс в тым, што... Я просто хочу больш-менш пазітыўнае штосьці такое абраць. Калі у аўтаркі нарадзілася вельмі цудоўная ідэя, былі нават чарнявікі гэтай добрай ідэі, але на вялікі жаль яна памёрла, і ейны калега, сябар гэтыя чарнавікі падабраў, дапісаў гэтыя чарнавікі, напісалі клёвы твор, аформілі яго вельмі прыгожа. І гэты твор выпускаецца ўвогуле колькі там 3 чалавек у аўтарах, там аўтар ідэі, той, хто напісаў, і таксама ілюстратар. І, што замінала вось Джуніпер зрабіць гэтаксама, я гэтага не разумею. Прыкладаў такіх Гэта ж- процьма, але яна вырашыла ўсё ж таки цалкам прысабечыць сабе Зайздрасць. зайздрасць, там, я не ведаю, Напрыклад. цяга да славалюбства, цяга стаць Так. там знакамітай. Адзінай вось гэтай зоркай. Ну, як ты І яе яна ж- апраўдваеш, божа мой. Так яна не сама сябе апраўдваю. пачынае Апраўдваеш, апраўдваць. Мы Яна ўвогуле сама пра сябе рознае пачынае гаворым. апраўдваць, ствараючы стыпендыю. Гэта стыпендыя імені Афіны Лю. Яна, паколькі зараз мае вялікія ганарары, яна нібыта такая з барскага пляча, давайте я вам трохі грошай падкіну. Яна гэта ўсё паўсюль расказвае, якія яны небеглыя былі сяброўкі. апраўданні. Так, але гэта яе апраўданні для таго, каб ёй псіхалагічна было камфортна, таму што, магчыма, ўсё ж такі яна зноў я зараз пачну яе апраўдваць. Магчыма, яна не настолькі дрэнны, сапсаваны чалавек, што яна ўсё ж такі нейкім чынам спрабуе... Ці гэта проста псіхалагічны прыём, каб не адчуваць сябе дрэнна. Так, гэта І вось- спосаб абароны. Абарончы механізм. Бачыце, наколькі крутая Рэбека Кван у гэтай кніжцы, што як бы яна закруціла псіхалогію персонажа так, што мы, нават прачытаўшы там гэтую кніжку, некаторыя нават пераклаўшы гэтую кніжку, Прачытаўшы яе дагэтуль 500 спрачаемся наконт гэтага персонажа і як бы і самі сябе асякаем, яна ж такая-сякая, асякаем такую-сякую. Пра пераклад, Наста, раскажы, таму што тое, што Сярожа пачынаў даволі кампліментарна выказвацца ў бок Кван пра тое, што яна вельмі дасціпныя словы выкарыстоўвае, каб паказаць ход думак галоўнай гераіні. Але ж яна напісала гэта ўсё Я не казаў па-англійску. пра дасціпнае, я казаў пра тое, што яна
Вельмі трапныя словы выкарыстоўвае і яна не душніць, не кажа слову зашмат і заглыбока не капае. Вось у гэтым кайф гэтай кніжкі, кайф перакладу гэтай кніжкі, у тым, што яна пасля Стывена Кінга перакладалася проста як трохі падтаілае масла намазваецца на хлебушак. Гэтым новым ножом, які ты сабе купіў. Так, маім раскошным ікеўскім ножом за 7 злотых для масла. Так, у мяне цяпер ёсць асобны нож для масла. Жывіце з гэтай інфармацыяй. А кажуць, што перакладчыкі дрэнна жывуць. 7 злотых. І што? Можна купіць кавы хіба ў Мінску. Мне не спадабалася, як ты сказала пра масло. Трэба ж там казаць, як масло, которое ты размазваеш па Тебе хлебе. інсульт? Тады б мы прачуліся б вось гэтае задавальненне працы Не, я прачуўся на слове хлеб толькі. Так, Антона хлебам не кармі, а хлебам пакармі. Ніхто не зразумее. Вы просто не ведаеце, ён любіць хлеб. Расказвай Не далей круг, пра гур. пераклад. Серожа, не перабівай. Нам так не хапае такога чалавека ў падкасці, які будзе казаць Серожа, не перабівай. Гэта ж фішка. Калі вы хочаце мадэратара ў падкаст Белліт у сайт-праект кніжны клуб Анягош, подписывайтесь на Подписывайтесь на Patreon Patreon. і пішыце там каменты. Пра пераклад я хочу сказаць, што адначасова гэта такі падманліва лёгкі пераклад быў, бо з аднаго боку, так як сказаў Серожа, яна не шматслоўная і яна не пакідае нейкіх лішніх слоў. Тут усё да месца, тут усё працуе на сюжэт. Але разам з тым можна сказаць, што тэкст быў даволі складаны для перакладу, таму што ён сучасны. І гэта той момант, калі перыядычна мне даводзілася думаць пра тое, а ці гаворым мы так, а ці гавораць так. Калі асабліва сустракаўся нейкі слэнг, я часам пісала усім навокал, Насці, Сярожу, Антону пісала ўсім і запытвала, ужываюць так, а хтосьці так яшчэ кажа, таму што зразумела, што там, не ведаю, лексіку майго 16гадовага брата я ўжо не надта разумею, але тут прыкладна мае равеснікі, і яны, ў прынцыпе, павінны размаўляць неяк так. І я ўяўляю гэтую сферу камунікацыі ў соцсетках, у Твітары, і, ў прынцыпе, я разумею, як гэта пішацца, але тым не менш, быў такі страх, што я пачну ўжываць нейкую лексіку неўласцівую, і пра гэта адразу згадваецца, калі я кажу пра гэта, адразу згадваецца рускі пераклад, калі рускі перакладчык перакладаў чаі з пузырькамі, і мне хацелася спытаць проста, дзед, камон, дзе ты гэта бачыў, чаі з пузырькамі? Подписывайтесь на Instagram Насты, там ёсць серыял пра пераклад Yellowface і параўнанне арыгінала з рускім перакладам. Спойлер, вельмі смешна. Калі што, я яму не плаціла за рэкламу. А потым подпішыцеся на Patreon. Ну і такім чынам пераклад, я магу сказаць, што гэта было лягчэй, чым перакладаць Кінга, але былі свае цяжкасці па-свойму. Вось, і давай пра цяжкасці, самая смачняшка. Самая смачняшка была ў тым, што вялікая частка гэтай кнігі адбываецца падзеяй умоўна, ў віртуальным свеце. Гэта перапіскі ў Твітары, гэта перапіска ў чаце, гэта лісты, нейкая дзелавая перапіска. То бок, гэта то, як мы камунікуем онлайн. І ў гэтай камунікацыі онлайн было вельмі шмат такіх падводных камянёў, тым, што гэтая лексіка па-беларуску, можна сказаць, не існуе. Гэта пласт лексікі, якога ў нас, можна сказаць, няма. Калі я чытала гэтую кнігу і думала, як гэта лепш перакласці, вось чытаю слова «шытпосцінг», і я не ведаю, якім беларускім тэрмінам перадаць слова «шытпосцінг», таму што ў нас яго няма. Можна напісаць, як там прапаноўваў Янушкевіч, гаўнапісаніна? Гаўнасрач. Не, гаўнасрач гэта іншае. Вось таму і былі, ведаеце, гэта той момант, калі табе трэба разбірацца ў гатунках гаўна. Не думала, што калі-небудзь мне гэта спатрэбіцца, але тым не менш ты разумееш, што шытпосцінг, калі мы кажам мы так камунікуем, мы не скажам гэта іншымі рэчамі, мы не скажам пузырьковы чай, мы не скажам гэтага папросту, таму што мы называем гэта англіцызмамі, і гэта натуральна. І таму шмат можа ўзнікнуць у людзей там пытанняў адносна таму, чаму так шмат англіцызмаў, але таму што людзі ў Твітары так гавораць. Ніхто не кажа, вельмі рэдка мы выкарыстоўваем слова цкаванне. Мы скажам булінг, мы скажам харасмент, мы скажам аб'юз. Мы зараз ужываем гэтыя словы ў паўсядзённай камунікацыі. Але мне сумна, калі вы часта ўжываеце гэтае слово ў паўсядзённай камунікацыі, спадзяюся, што ўсё ж такі не. Але, тым не менш, магчыма, хтосьці і гаворыць гэтыя словы па-беларуску, але, не так часта. Пагадзіцеся. Чаму я апраўдваюся наогул? Чаму я гучу так, як быццам я апраўдваюся?
Так, все ківаюць галавой. Вось і таму ну самая такая няпростая частка гэтага тэксту была акурат у тым, каб перадаваць нейкія сучасныя паняцці зноў жа многія рэчы, якія мы прывыклі веду англійскімі абрэвіатурамі, мы пішам там што social justice warrior. Трэба было неяк падаваць гэтыя тэрміны, расшыфроўваючы іх, каб для тых людзей, якія магчыма не знаёмыя з гэтымі паняццямі, гэтая кніга чыталася трошачкі лягчэй. У гэтым і адрозненне ад твайго першага пераклада, там, дзе падзеі адбываліся крыху раней за наш час. І ну там гэтую лексіку ўжо мы дагналі і Так. прапрацавалі. А тут ну сапраўды цікава было чытаць нешта па-беларуску пра сучасны час. Што гэта я Пра наш час. пра наш час во. І я ганаруся тым, што гэта кніга, у якой ёсць словазлучэнне твітарскі срач. Хтосьці павінен быў увесці гэта ў літаратуру. Я лічу, што... Твітарскія чытайце кнігу Yellowface. І падпісвайцеся на Patreon. Гэта ўжо было за част. Ну, я цябе разумею, гэта даволі цяжка вытрымаць усю вось гэтую лінію, каб заставацца ну, цалкам сучасным дадзенаму этапу, каб не перабольшыць з гэтай запазычнай лексікай, каб калі уводзіць штосьці такое ну, вельмі натуральнае для беларускага вуха. Вось. І адначасова ну, тут такая небяспека, калі ты штосьці зробіш не так, то ты не застанешся ну, праўдзівай, як не ведаю, як суаўтар гэтага тэксту. І таму я ўяўляю, як гэта было цяжкавата. Гэта не тое, што ты там працуеш з кніжкай, якая была напісаная шмат гадоў таму, ты як бы там можаш яшчэ у параўнанні з гэтай кніжкай бегаць па больш-менш як это сказаць, па мінным поле, дзе мін крыху меней, так? Але тут, не ведаю, дала ты гэтаму раду добра ці не, гэта ўжо табе судзіць у першую чаргу з сабой. Ты ж чытаў, ты ж можаш сказаць, як чытаў. Сярожа не аб'ектыўны ў сваіх ацэнках сучаснай літаратуры і слоў а-ля шытпосцінг, панкейкі. Дзякуй Богу, што гэта, ведаеш, усе вось гэтыя тэрміны, яны застаюцца як бы такім, ведаеш, нагрувашчваннем у адным вялікім вось булінгу, цкаванні, аб'юзе, так? І ты, нават калі стары дзед які-небудзь будзе чытаць гэтую кніжку, ён зразумее, што там хаваецца пад тым шытпосцінгам, калі там, я не ведаю, дойдзе сваімі пальцамі. Там ёсць зноска, на слова шытпосцінг ёсць зноска. Да нават калі б яе не было, гэта, я не ведаю, на слова дарама націснуў на кнопку у тэлефоне, і ты адразу гэта ўсё знайшоў. Людзі лянівыя. Я старалася пакідаць зноскі на тых месцах, дзе гэта сапраўды патрэбна, але я не магла просто з носкамі закідаць усю кніжку. Не, гэта не важна насамрэч. Я тлумачу там абрэвіатуры кшталту БЛМ, я тлумачу вось што такое social justice warrior, я тлумачу усе гэтыя штукі, таму што гэта сапраўды не наша культура, і хтосьці можа быць у яе не пагружаны ў амерыканскую культуру настолькі, не настолькі гэта ведае, таму вось такія рэчы я тлумачыла, але сапраўды ўсяго не патлумачыш, на жаль. Ці на шчасце. Трэба ж пакідаць людзям некую вяду да таго, што нават калі можа хтосьці там зараз запужаўся чытаць гэтую кніжку менавіта праз нагрувашчванне вось гэтых усіх тэрмінаў, тут не трэба баяцца, тэрміны тут не нагрувашчваны, яны там настолькі натуральна ужываюцца, і ты цалкам ва ўсё жывеш, перажываеш усю вось гэтую разам з гераіняй, усю вось гэту праблему вялікага аб'юза, і ты цалкам гэта ўсё ўспрымаеш і неяк так не спыняешся на тых вось гэтых тэрмінах, што ж гэта там азначае. Цалкам усё па кантэксце, мне здаецца, зразумелым. Назва падкаста, як там, тэрыторыя вялікага аб'юза, ці як ты, Сярожа, сказаў? Першае было на П, штосьці. Але сэнс у тым, што нават людзям старэйшага пакалення не варта баяцца чытаць гэтую кнігу, калі яны, паслухаючы нас, зараз такія, не, я ў твітары не сяджу, мне хутчэй за ўсё будзе гэта незразумела. Будзе зразумела. Тут, няма... Гэта такія дэталі, якія вам не перашкаджаюць зразумець не толькі агульны сэнс падзей, але і нейкія, але і большасць крыху
схаваных сэнсаў. Вось якраз, дарэчы, першае пытанне пра пераклад. Выраз слова, якое цяжэй за ўсё было перакласці, знайсці адпаведнік у беларускай мове. Я пакуль перад запісам яшчэ я думала і рыхтавалася, і якраз такі, хутчэй за ўсё, праблема была у перакладзе нейкіх сучасных рэалій. Я памятаю, што я вельмі доўга завісла. Там у самым пачатку даюцца капслокам цытаты. Я зараз нават хуценька шукаю гэта ў арыгінальным тэксце, каб знайсці, але хутчэй за ўсё я не знайду. Рэч у тым, што там былі такія кароткія выразы, якія людзі пакідаюць на знак свайго захаплення. І вось, напрыклад, losing my head over this week. Як бы losing my head. Не, ну Блёр ці што? Блёрбы. Не, Не. гэта не блёрбы, гэта такія маленькія, умоўна гэта можна сказаць, твіты. Ну, карацей, вось людзі, каменты людзей, якія яны пакідаюць, напрыклад, калі хтосьці з іх сяброў пісьменнікаў выклаў там урывак з нейкага свайго тэкста, які там хутка стане кнігай. І яму пішуць, што ўсё, о май гад, вот это вот все, гэта шыкоўна, неверагодна, і вось там гэта было losing my head over this week. І я памятаю, што я думала над гэтым losing my head, я думала, а потым такая, мы же кажам выбух мозгу. І, ну, вось нейкія такія рэчы, якія няма дакладных адпаведнікаў, перакладаў дакладных, таму што гэта, ну, такая лексіка слэнгавая. І мне прыходзілася ўспамінаць сапраўды, а як мы гаворым, а як мы кажам. І ну, мне Трэба было прачытаць кніжку, як казалі беларусы. Як гавораць беларусы. Я не думаю, што там ёсць выбух мозгу. Карацей, такіх слоў даволі шмат. Можа быць, я потым пазбіраю іх і зраблю, напрыклад, які-небудзь асобны пост пра гэта, пра тое, як я... Ну, тут не было нейкай асаблівай гульні слоў. Мне падаецца, у Кінгу было больш. У Кінгу было даволі шмат момантаў, звязаных з гульнёю слоў, таму што там быў 5гадовы хлопчык, які не заўжды разумеў тое, што гавораць дарослыя. Ён не ведаў, напрыклад, што такое санаторый. І ён разбіваў гэтыя словы ў сваёй галаве на іншыя словы і, ну, трошкі змяняў сэнсы. І там, ну, ёсць некалькі момантаў, звязаных з тым, што, напрыклад, ён не разумеў, што такое сіняя барада і чуў зусім іншае. Ну, то бок, такіх гульняў слоў. У Yellowface такога няма. У Yellowface вось сапраўды пытанні ўзнікалі акурат з нейкімі сленгавымі выразамі, сленгавымі слоўцамі. Таму я падумаю, трэба трошкі пазбіраць такое. Складана было перакладаць усялякія лол-кек. Лол-кек, чебурек, так. Блін, а это вот не было такое, ну, там просто лол было. А трэба было напісаць. Ці складана было табе перакласці назву гэтай кніжкі? О! Класнае пытанне пра назву, таму што я думаю, што варта прысвяціць гэтаму хвіліну эфірнага часу. Рэч у тым, што былі пытанні пра тое, а чаму Yellowface? Чаму не жоўты твар? Таму што вось мы можам бачыць украінскі пераклад гэтай кніжкі, які называецца «Жовтолика», і ёсць які пераклад? Чэшскі пераклад, які называецца «На жлуто», і ёсць партугальскі, калі не памыляюся, пераклад, у якім кніжка наогул называецца «Імпостора». Ну, то бок, збольшага яна Yellowface, але ёсць асобныя мовы, у якіх вось ёсць нешта з жоўтым, або наогул нешта там далёкае па сэнсе. І у мяне не ўзнікала пытанне з тым, перакладаць ці не перакладаць, таму што гэта тэрміналогія. Зноў жа, гэта тая тэрміналогія, эквіваленту якой у беларускай мове няма. Мы не часта сутыкаемся з паняццем Yellowface, але, я думаю, часцей мы сутыкаемся з такім паняццем, як Blackface. Гэта культура калісьці, якая была ў ЗША, калі белыя акцёры фарбаваліся ў чорны, каб сыграць цемнаскурых. І вось гэта называлася Blackface. Цяпер Blackface часцей выкарыстоўваюць у нейкім такім абразлівым сэнсе. Yellowface — гэта тое ж самае, толькі з азіятамі. І, па сутнасці, ну, гэта тэрмін, які захаваўся ў нашай мове, у рускай мове. Ён так і называецца. Гэта Blackface і Yellowface. І таму у мяне нават не ўзнікала жадання зрабіць гэта жоўты твар ці жоўтатварыя, таму што мне падаецца, што па-беларуску гэта гучыць трошкі ненатуральна. Хаця вы можаце сказаць, што англіцызм у беларускай мове таксама гучыць трошкі ненатуральна. Але, як мне падаецца, у гэтым ёсць сэнс. Калі мы закранулі назву, давай, можа, звернемся да імя, да прозвішча аўтаркі, якая па-руску Куанг, Так. а ў нас Кван. Кван ва ўкраінскім перакладзе яна таксама Кван, а палякі проста пішуць усе імёны так, як яны пішуцца ў арыгінале. Рэч у тым, што я пераслухала прыкладна 100 000 мільёнаў інтэрв'ю
відэа нейкіх, дзе яна сама вымаўляе сваё імя. Ну, то бок я вырашыла пайсці ад такога простага шляху, паколькі я не разбіраюся ў азіяцкіх мовах ніякіх абсалютна. І мне было важна, як сваё імя вымаўляе сама аўтарка. Таму што зразумела, што яна мае азіяцкія карані, і яе прозвішча можа чытацца пэўнымі там спосабамі, але важна, як яна, магчыма, яна яго адаптавала для, ну, таму што часта ў азіятаў ёсць такі так званыя еўрапейскія або амерыканскія імёны. Яна якая-небудзь По Джун Хо, чамусьці ў галаву мне прыйшоў рэжысёр, а яна для ўсіх Джэйні там умоўна. Ну, такога кшталту рэчы. Таму мне было важна паслухаць, як сябе называе Кван сама, і яна называе сябе Кван. Прыблізна да гэтага па-беларуску гэта гучыць прыкладна так. Таму я заўжды, каб разабрацца ў тым, асабліва сучаснымі аўтарамі, як правільна вымаўляецца іх імя і прозвішча, я гэта шукаю менавіта ў інтэрв'ю, каб яны самі вымаўлялі. І ведаеце, так цікава, напрыклад, ёсць такі швейцарскі пісьменнік Жаэль Дикер, які швейцарац франкамоўны. І па-французску ў Швейцарыі ён сваё імя вымаўляе, ну так, па-французску. Жаэль Дикер, з націскамі вось гэтымі ўсімі імя такое, ну, чуваць, што французская Жаэль. Але як толькі гэты чалавек гаворыць для нейкай англамоўнай прасторы, ён ператвараецца ў Джоэля Дикера. Тое ж самае з Несбіо, ён, ну, як бы, ён Несбіо. Ю, правильно. Ю. Ну, карацей, там вось такі гэты гук Ю. Але ён для англамоўнай прасторы Джо, і ён сам так прадстаўляецца ў англамоўнай прасторы. Таму гэта так цікава, таму што у нас часам з гэтым узнікаюць размовы адносна таго, як беларусы перадаюць свае імёны ў Польшчы. Гэта ў твітары адзін з перманентных срачыкаў пра Сергей і Сярхей. Ну, там праз транслітарацыю сруцца, але сруцца яшчэ адносна таго, што вось была яна Кацярына, прыехала ў Польшчу, і ўжо такая тут Катажына раптам. Вось тут такія срачы. Але, напрыклад, у нас, калі наш выдавец Андрэй Янушкевіч знаёміцца з палякамі тут, ён ніколі не скажа, што яго завуць Анджэй, таму што яго імя Андрэй, і для яго гэта важна. І ён прадстаўляецца ўсім, што ён Андрэй Янушкевіч. І палякі, якія там, не веду, больш блізка з намі камунікуюць, яны не называюць яго Анджэем. Нават калі ён даваў інтэрв'ю для газеты «Выборчай», ён папрасіў, каб гэта паправілі, і каб яго імя напісалі так, як ён называе сябе, таму што гэта яго імя. Ён не Анджэй, ён Андрэй. І, ну, для людзей гэта важна. Я, напрыклад, змірылася. Я змірылася з тым, што я пані Анастазія, і, ну, таму што Анастазія мне падабаецца значна больш, чым Анастасія. Я з гэтай нагоды адразу успомніў, як я некалі шукаў інтэрв'ю з Фрэнкам Гербертам, каб нарэшце зразумець, як правільна завуць галоўнага героя. Пол ці Пауль? Пол ці Пауль, так, я таксама сутыкалася з гэтым. Ну, гэта наогул цікава, асабліва калі мы бяром аўтараў, якія ўжо не жывыя, і мы ніколі не даведаемся, асабліва калі гэта, ну, не проста імя кшталту, там, Джун ці Афіна, як ён хацеў, каб называлі ягонага персанажа. Вось цікава, як Афіна Атэна па-англійску там пісалася, так? Атэна Лю. Ну, бо ў нас гэта перадаецца як Афіна, і, в прынцыпе, так і пакідала. Можна паадказваць яшчэ на пытанне. Пытанне, ці плануецца аўдыёкніга Yellowface? Ёсць жаданне агучыць самой? Канешне, боже мой, я хачу агучыць Yellowface. Я не хаваю гэта. Ты адказваеш на пытанне плануецца ці... Не, я пакуль адказваю на пытанне, ці хачу я агучыць. Наконт плануецца, у нас няма правоў на аўдыёкнігу, у нас ёсць правы на электронную кнігу, акрамя папяровай. Таму праз нейкі час пасля таго, як вось выйшла зараз папяровая, з'явіцца электронная. Таму за электронку не перажывайце, аўдыёкніга гэта тое, на што патрэбны дадатковыя правы. Але, ну, я не маю досведу Я разумею, што падкасты і агучванне аўдыёкніг гэта абсалютна розныя рэчы, але Крысціне Дробыш я б даверыла Yellowface. І што заўгодна я б даверыла Крысціне Дробыш. Я б сваю цноту Сярожа даверыў, калі ты пра гэта. Крысціна Дробыш, звяжыцеся са мной. Наступнае пытанне, такое правакатыўнае ад нашай з табой, Сярожа, агульнай сяброўкі Наты. Афіна, каза ці не каза? Вось мы пагаварылі пра Джун, пра наша стаўленне да Джун, і мы трошкі закранулі тэму Афіны адносна таго, што мы бачым яе толькі праз апісанні людзей, якія не найлепшым чынам адгукаюцца пра яе, ці можам мы ім давяраць. Але вось як вам падаецца, вось унутраная ваша нейкая чуйка, што яна кажа пра Афіну? Мне здаецца, яна была каза. Ну, такая. Ну, Наста, раскажы з пункту гледжання псіхалогіі, каза яна ці не?
Я не Ці магу ацэньваць адказваць так? настолькі адказна, але вось Наста спытала пра нейкую ўнутраную чуйку. Мне падавалася, што яна адэкватная, наколькі гэта, ну, то бок наколькі мы можам меркаваць вось гэтага стаўлення З да чужых яе, слоў. так, чужых слоў я не ведаю. Там адзіная гераіня, якая больш-менш ведала яе, гэта яе маці, але па сутнасці яна як бы нічога такога не казала. Ну і у любым выпадку меркаванне маці гэта было б штосьці таксама вельмі, ну, яе, да, інтымнае, то бок гэта магло б не адпавядаць рэчаіснасці. Але, ну, прынамсі тое, што у кнізе згадваецца, мне падавалася, што яна цалкам нармальная жанчына. Вось яна дасягнула нейкага поспеху. Яна была амбітная, штосьці там рабіла, займалася сваёй кар'ерай. То бок у мяне не засталося такога адчування, што яна каза. У мяне было такое адчуванне, што яна цалкам грамотная дзеўка, которая, ведаеш, ну, яна пісьменніца. Вось яна цалкам Яна ўмее паводзіць сябе так, як ад Так. яе чакаюць. І яна цалкам выбудавала сваю вось гэту лінію паводзін, і што ёй можна казаць, што нельга. То бок пакуль яна была жывая, да яе дакалыпванняў, калі і былі, то гэта, ну, былі так вобмаль тых дакалыпванняў засталося. І усе вось гэтыя яна была, як это сказаць, народжаная, каб быць паспяховай. Яна вельмі хутка знайшла сваю сферу, дзе яна магла стаць паспяховай, і яна цалкам, як ты сказала, адэкватна паводзілася ў гэтым. Яна разумела стратэгію, што ёй трэба рабіць, каб не было ніякага кэнслінга і ўсё такое. Яна з лёгкасцю самаўпэўнена адмётвала ўсе вось гэтыя срачы ў твітары і ўсё такое. І таму яна для мяне, ну, як бы цалкам нармальны, здаровы чалавек са здаровымі глуздамі. І гэта я кажу не таму, што пра мёртвага чалавека альбо добра, альбо нічога. Вось гэта, ну, прынамсі, у мяне такое адчуванне ад гэтага персанажа, так? І ты ўжыў слова Ну, закэнселіць, я ўспомніла, што гэта было яшчэ адно са слоў, да якіх у мяне былі пытанні ў перакладзе, таму што тут той момант, калі мы даволі актыўна выкарыстоўваем дзе слоў закэнселіць, але пры гэтым у нашай прасторы абсалютна распаўсюджана і перакладная версія, мы кажам адмяніць і культура адмены. І таму у маім перакладзе ўсё ж такі было слова адмянілі, а не закэнселілі, хаця вельмі хацелася. Але гэта той момант, калі от я не дазволіла сабе перакладчыцкай вольнасці, бо, ну, у нашай прасторы не, ну чаму? беларускі варыянт мае права на існаванне. Ну, калі гэта хтось у дыялогу, то можа быць гэта было б дарэчна, але там гэта былі аўтарскія словы, ну, дакладней гэта былі думкі галоўнай гераіні, і ўсё ж такі я пакінула гэта па-беларуску. Ну так, А гэта наконт такое наконт гульня на мінным Афіны полі. мне спадабалася, як Джуніпер, апраўдваючы сябе, паказвае на Афіну, бо, ну, у вачах усіх Афіна была таленавітая, цудоўная, неверагодная, і Джуніпер пачынае расказваць: ды паглядзіце, яна ж таксама крала, яна ўзяла маю гісторыю гэтага, не ведаю, ну, згвалтаваннем гэта можна назваць ці нельга, то бок вось можна, дзякуй, дазваляеш. Ну, то бок яна таксама брала чужыя гісторыі і крала іх. І як Афіна як Джуніпер цудоўна сябе апраўдвае гэтым, што, ну, не яна першая пачала, што вы глядзіце на мяне, паглядзіце на яе, і гэта такія цудоўныя інфантыльныя паводзіны дзіцячыя, вось гэтыя какашкі-апраўдашкі. Негеглае апраўданне. Ну ладно, мы разабраліся, што, здаецца, Афіна, ну, не казаў, у прынцыпе, але, ну, ёсць пытаннічкі. Яна, конечно, і не каза, але неказістай яе таксама назваць цяжка. Неказіста. Наступнае пытанне. Цікава, ці была камунікацыя з праваўладальнікамі і аўтаркай наконт перакладу? Як гэта было? І таксама было яшчэ адно падобнае пытанне, я іх аб'яднаю разам. Было пытанне, ці складана было набыць правы і ці ёсць якія-небудзь спецыфічныя патрабаванні ад праваўладальнікаў. Ведаеце, насамрэч, тут не было ніякіх спецыфічных патрабаванняў, як з Гарры Потарам. Мы проста напісалі наконт правоў, нам адказалі, мы прынялі ўсе умовы, падпісалі дамову, і вось мы выдалі кніжку. То бок, ну, гэта па сутнасці ўсё прайшло даволі проста. У нас там быў нейкі доўгі перыяд, калі там не адказвалі адносна вокладкі, бо на вокладку таксама трэба было купляць асобна правы. Але, як мне падаецца, ну, хіба не было?
Ну, вокладку можна, дарэчы, пра вокладку расказаць. Яна ж супер незвычайная. Ну, прынамсі, мне падаецца, для таго, што для тых кніг, якія я бачыў па-беларуску. Яна проста яркая, і яна выдзяляецца там па ліцах, і у ёй няма нічога асаблівага. Гэта не нейкая там умоўна выбітная дызайнерская праца, няма ніякай складанай працы. Гэта наогул карцінка з шатэрстоку. Это проста вось вочы, якія хтосьці выклаў на шатэрсток, а потым дызайнер вокладкі проста задызайніў гэта ў вокладку. І ўсё. Ну, але падабраць усё гэта, каб гэта працавала, каб гэтыя вочы глядзелі табе ў самую душу, мне падаецца, што гэта вокладка гэтай кнігі нагадвае карціну Джаконда. Таму што калі яе паставіць на паліцы, з якога боку ты не будзеш глядзець на гэтую кніжку, гэтыя вочы глядзяць табе ў душу. Праўда, яна ў мяне пэўны час вось стаяла вось у тым куточку на паліцы. Перашкаджала табе спаць? Я яе не бачыла, калі спала. І вось Антон зараз правярае глядзець. Ну, сапраўды, яна як быццам бы... Яна глядзіць на піцу. Яна глядзіць на Ну, піцу. Окей, мы ну, не можам боже, яе ну зараз сучаць за гэта. вас паслухаць гэтую вокладку хоць ты ў ікону ўстаўляй і ў чырвоны кут вешай. Яна Ну, яшчэ пасля Я так і міратачыць зраблю. пачне. міратачыць Так, і жоўтым плакаць. яшчэ скажы, так? Так. Ну, але насамрэч, гэта той момант, калі як быццам бы нічога выбітнага, але мне падаецца, што з іншай вокладкай гэтая кніга не спрацавала б. І я не бачыла выданняў на іншых мовах, каб І былі трэба ўстаўляць не ў чырвоны, а ў жоўты кут. так, у жоўты кут. Я не бачыла іншых вокладак у гэтага выдання. Зараз яны зрабілі Мільён. да мільёна зрабілі залатое выданне, але ну ўсё роўна сутнасць застаецца той жа. Мне падаецца, што вось вокладка шмат што зрабіла для прасоўвання гэтай кнігі, не змяншаючы вартасцю ў самой кнігі. Таму, ну, адказваючы на пытанне, не было ніякіх асаблівых праблем у тым, каб перакласці каб атрымаць правы на пераклад гэтай кнігі. Ну і тут, канешне, тут мы заходзім на тую прастору, калі ўсё ж таки варта казаць, што типа, ну, шмат хто кажуць, у кнігі главное не афармленне, а текст. Брахня. А потым Ну. мы чытаем выпадкова добрыя кнігі, якія пахаваны пад жудаснымі вокладкамі, надрукаваны на жудаснай паперы і якім-небудзь шрыфтам там Times Comic New Sans. і гэтым, як гарох нейкі, ну, мелкі. Я чытаю пытанні і так шмат пытанняў пра тое, ці былі цікавасці і складанасці ў мове для перакладу, што было самае складанае падчас перакладу. Ну, мне здаецца, я трошкі пра гэта расказала. І вось пытанне, якія адчуванні па перакладзе Yellowface у параўнанні са ззяннем. Пра гэта таксама сказала, што Yellowface пасля ззяння было перакладаць значна прасцей. Па-першае, таму, што гэтая кніжка банальна меншага аб'ёму. Я псіхалагічна адчувала сябе больш камфортна, калі перад пачаткам працы я раздзяліла кнігу на главы, распланавала сабе там, у якой хуткасці я буду гэта перакладаць, колькі там старонак на тыдзень, умоўна. І я разумела, што я бачу святло ў канцы тунэлю. З Кінгам я яго не бачыла. Жоўтае святло. Жоўтае святло, жоўты агеньчык, амаль як зялёны агеньчык у Гэтсбі. Добра, што ты перакладала. Гэтсбі. Жоўты снег яшчэ скажы. Вось я да гэтага і вёў. Але зрабіў выгляд, што ты прыстойны. Я проста не паспеў, Сярожа перабіў. Ягоная непрыстойнасць працуе хутчэй. І яшчэ адно пытанне. Падалося, што канцоўка трохі скамякана, але якраз там усе сэнсы зместу. Ці так? Я ведаю, што Сярожу ёсць што на гэты конт сказаць, бо ён Чаму? мне трошкі гаварыў пра гэта. Ну, ведаеце, канцоўка гэтай кніжкі, я калі чытаў, я злавіў сябе на думцы, што аўтарка вядзе да таго, што гэта атрымаецца гісторыя пра тое, як гэтая гісторыя нарадзілася. То бок я расказваю гісторыю, як я ствараю вось гэтую гісторыю. І такая сабе вось цыклічнасць. Я Што? правильно цябе разумею, проста мне падавалася ў нейкі момант бліжэй да канца, што яна скажа і вось вы чытаеце тое, што вось Так, я таксама так. гэта адчуванне. І я такі чытаю і думаю, о, no, dear Rebecca, No, God, please, no. No, о, God, no. Мне так вось гэтага не хацелася, бо гэта, ну, пэўны штамп. Мы ўжо ведаем дастатковую колькасць фільмаў з такім вось з таким, ну, сюжэтам, з такім матывам. Таксама існуюць кніжкі, ну, пра вось гэта ўсё. Шмат дзе мы вось гэта ўсё сустракалі, што типа вось са мной вось гэта вось здарылася ў канцы, і цяперака я напішу пра вось гэту кніжку. І ты, ну, І вось так і сустрэў вашу маці.
Рэбека Кван перарывае філігранна менавіта вось гэты штамп у самым канцы, калі вось здавалася наступным радком вось будзе следаваць менавіта вось зараз я вырашыла, што я раскажу ўсю гэту гісторыю, напішу пра гэта кніжку. І ты застаешся завісаць у такім сабе кліфхенгеры, калі ты разумееш, што так, вось галоўная гераіня, яна вось літаральна з вось гэтай заштампованай ідэі пойдзе у сваё выдавецтва і будзе вось раскручваць, вось давайте я вось раскажу ўсё, што адбывалася насамрэч, будзе крутая ідэя, будзе крутая кніжка, выйдзе, падымемся на баблосікі. Але аўтарка перарывае вось акурат на зараджэнні гэтай ідэі, і кожны вырашае для сябе сам, ці як бы каму будзе, як табе там у тваёй галаўні, у тваёй мазгаўні гэта будзе даспадобы, альбо зацыкліць вось так усю гэту гісторыю, альбо як бы вырашыць для сябе, што гэта гісторыя пойдзе у іншай каляіне і вось галоўную гераіню просто пашлюць далёка і надоўга. Вось. То бок можна сказаць, што ў нейкай ступені гэта адкрыты фінал, і мы у залежнасці ад таго, наколькі дрэнна мы і ці добра мы ставіліся на працягу ўсёй кнігі да галоўнай гераіні, і ў залежнасці ад гэтага сюжэт можа пайсці развярнуцца далей. Вось гэта, ведаеш, адзін з тых фіналаў, дзе вось як кажуць, типу як бы фінальная кропка не пастаўлена, але тут яна ёсць, вось гэтая кропка, але аўтарка ўсё ж такі пакінула ў цябе вось гэтае адчуванне, не ведаю, дваістасці, завершанасці, адначасова незавершанасці кніжкі. Гэта вялікі талент. Мне падаецца, тут пэўная кропка заключаецца ў тым, што аўтарка кніжкі робіць так, што зараз я згубіла думку. Зараз. Сярожа, Вось, прыбяры што руку. яна кажа пра тое, што Джуніпер не спыніцца ні перад чым. І вось гэта нібыта яе нейкае ўнутранае рашэнне, што яна будзе працягваць адстойваць сябе і працягваць, нягледзячы ні на што, гнуць вось гэтую сваю лінію і не адступацца ад яе. Бо мне здаецца, калі ты ўжо ў такой колькасці хлусні, у пэўны момант табе проста бывае вельмі цяжка спыніцца. Калі адна хлусня цягне за сабой другую хлусню, а потым трэцюю, і проста ты можаш зрабіць горш, ты просто наслаиваешь яшчэ больш хлусні, і гэта вельмі страшна. І што застаецца гераіні? Або просто скласці вось так лапкі і няхай яно там само неяк пройдзе, або паспрабаваць зрабіць нешта яшчэ, неяк заявіць пра сябе. Мне падаецца, што нейкія ноткі псіхапаты ў гэтай гераіні ёсць. Не, ўсё ж таки там тонкі разлік ёсць. Калі яна складзе лапкі, ўсё адно будзе дрэнна, будзе кепска, абставіны складуцца, яны ўжо пачалі складвацца супраць яе, і калі яна будзе бяздзейнічаць, як бы атрымае яна па галаве ого як. І таму як бы цалкам халодны тонкі разлік на тое, каб там перагнаць сваю вось гэтую суперніцу, галоўную варагіню, ёсць Конкурентку. Будзе. фемінітыў ад слова вораг. Чаму слова вораг заўсёды мужчынскага роду, а слова істэрычка заўсёды жаночага? Ладно, гэта мы пакінем. Зараз прылеціць. Вы праслухалі Да. яскравы прыклад, пасля чаго сярожу могуць ці Закэнселіць. закэнселіць, ці адмяніць. Што вам бліжэй? Чаму? Я чыста Чисто лінгвістычнае такое лінгвістычна. пытанне паставіў. Да, это все называется лінгвістычнае даследаванне. Я ўспомніў яшчэ адзін сэнс, які мне падаецца, слаба закранулі. Гэта якраз такі пра кніжны кантэкст, але яго можна разглядаць агулам на нейкую творчасць сучасную, пра тое, як працуюць рэдактары над успрыманнем нейкага твору мастацкага і як яны прыбіраюць вось нейкія там то есть сэнс нейкага твора сур'ёзнага у тым, каб у тым ліку падсвяціць нязручную праўду, прыадкрыць таямніцы, схаваныя выпадкова ці наўмысна. А тут на старонках кнігі паказваецца, як рэдактары прыбіраюць і перавіраюць факты, скажаюць дзеля таго, каб тэкст стаў цікавым
не для, ну, у дадзеным выпадку не для Азіяцкіх. амерыканцаў азіяцкага паходжання, а як мага для для найшырэйшай для найшырэйшага кола чытачоў. Так, калі Калі усе гэта моманты жорсткага абыходжання з гэтымі рабочымі, а з боку і нейкіх там еўрапейцаў, яны ўсе прыхоўваюцца, таму што не, наадварот, трэба паказаць вось гэтага добрага белага чалавека. Таму што як это так, мы будзем на амерыканскі кніжны рынок выпускаць кнігу пра тое, дзе расказваецца, што белыя людзі прыгнятальнікі азіятаў насамрэч. А маргінальныя гэты суполкі, яны наадварот, ну, неяк стыгматызуюцца, стэрэатыпізуюцца. Стэрэатыпізуюцца. Боже, складанае слова. І там і асабліва гэты, памятаеш пра тое, як Афіна ніколі не замаўляла ежу ў нейкіх У азіяцкіх месцах, так. месцах, якія нічога агульнага не маюць ну, сапраўды з Кітаем, а маці Джуніпер, калі яна прыехала, яна замаўляла ў гэтай Великая китайская сцена. Ну, просто гэта зноў жа, што мы разумеем пад паняццем азіяцкая культура для нас і якая азіяцкая культура насамрэч. І не заўжды вось людзі, якія, ну, мы там еўрапеоіды, расказваем пра тое, што я люблю кітайскую кухню, але мы ніколі не каштавалі, магчыма, кітайскай кухні ў Кітаі, і мы не ведаем, якая яна сапраўды. Мы любім, не ведаю, сушы, але сушы, якія робяць у Японіі. Не, мы робім, мы ужываем сушы, якія робяць, не ведаю, у Беларусі, у Польшчы, але яны мала падабенства маюць сапраўднымі японскімі сушы. І гэта зноў жа ўсё пра свет глобалізацыі, і гэта да пытання тых людзей, якія кажуць: ой, гэтая кніжка пра праблемы, якія мне не цікавыя, не актуальныя, гэта вот культурная апрапрыяцыя, гэта вось тое, што я хацела сказаць у пачатку пра тое, што у Беларусі зараз таксама вельмі важная гэтая тэма, умоўна тэма таго, хто пра што можа пісаць. Ці можа зараз які-небудзь беларускі пісьменнік, які не перажыў нейкіх, не ведаю, досведаў затрыманняў і гэтак далей, ці можа ён напісаць пра гэта мастацкую кнігу, каб яго не абвінавацілі ў тым, што ты не маеш паняцця, пра што пішаш, ты гэта не перажыў, ты не можаш гэта пісаць. Гэта тое ж самае, што абвінавачваць пісьменніцу белую у тым, што яна напісала кнігу пра азіятаў, бо у Амерыцы гэта даволі важная тэма, але ў нас яна таксама важная толькі у іншых кантэкстах. Мы таксама можам абвінаваціць чалавека ў тым, што а ці маеш права ты пра гэта пісаць? Ты гэта не перажыў, ты не ведаеш гэтага. Толькі ў нас, ну, тэмы зусім іншыя. І, ну, проста ў Амерыцы гэта зараз вельмі шырока абмяркоўваецца на кніжным рынку, таму што, ну, вельмі часта нам хочацца звярнуцца да нейкага новага досведу. І, напрыклад, ёсць такая кніжка Дженніфер Каменс «Американская грязь» называецца. Галоўны герой гэтай кнігі, па-мойму, лацінаамерыканскага паходжання, але аўтарка Дженніфер Каменс па імені зразумела, што яна не лацінаамерыканка. І яе абвінавачвалі ў тым, што яна напісала гісторыю пра, па-мойму, там мексіканцы галоўны герой. Я чытала толькі ўрыўкамі, і яе абвінавацілі ў тым, што ты не маеш права пра такое пісаць. Або таксама цкавалі моцна аўтарку Кэтрін Стокіт, якая напісала кніжку «The Help», у рускім перакладзе была «Прислуга», за тое, што яна таксама напісала кнігу пра праблемы цемнаскурай прыслугі, але яна ніякага дачынення не мае да цемнаскурых людзей. І, ну, гэта такое глупства, якое таксама ў кнізе закранаецца, што Джуніпер давялося выкарыстаць сваё другое імя Сонг, якое вельмі падобнае да класічнага азіяцкага імені. Яна піша пад псеўданімам не Джуніпер Хейвард, а пад псеўданімам Джуніпер Сонг, каб людзі думалі, што яна мае нейкае дачыненне там да гэтай азіятчыны. Яна там фатаграфуецца спецыяльна, каб было падобна, што ў яе там нейкі разрэз вачэй больш вузкі. І яна неяк на пытанні пра сваю расавую прыналежнасць адказвае часам неадназначна. І калі яна ездзіла ў гэты кітайскі цэнтр, дзе тыя, хто яе запрасіў, былі вельмі здзіўленыя, таму што ў сэнсе вы не кітаянка, не азіятка, ў сэнсе вы ніякага дачынення не маеце. А што вы нам тут галаву дурылі ўвесь гэты час? Ну, конечно, так ёй ніхто не сказаў, але асадачак застаўся, як той казаў. А ты чытала вось гэтую кніжку Кэтрін Стокіт? Так, я вельмі люблю кніжку Кэтрін Стокіт, і яна крутая. А там вось скажы, у канцы аказваецца, што вось типа гэтую, ну, я просто суджу по гэтай кніжцы, як я толькі глядзеў экранізацыю некалькі разоў, і, ну, там ж у канцы выяўляецца, што там як бы неяк это аповед вядзецца, ну, таксама з боку чорных там. Так, ну... там главы пераміж... А, ты
У кнізе былі главы. Спачатку глава ад імя белай, глава ад імя чорнай. То бок гэта, Ага. ну, паступова перамежоўвалася А, паміж сабой. То бок мы всё, адразу всё. ведалі, што там ёсць гэта Мімі, ці як яе завуць, забыла. Ну, то бок цемнаскурым давалі голас адразу. Ага. Цемнаскурым гераіням. Так Ну, што, ну, не было просто ніякай. як это абышліся просто з гэтай экранізацыі, як бы типа ўсё вось гэта расказвае дзяўчына, которую Эма Стоун грае, так, Так. ну, Якая беласкурая. спрабуе ім Але дапамагчы, так. але ў канцы яны так хобана выворачваюць, што типа ўсё ж такі тут галоўная вось гэтая сур'ёзная чорная жанчына, якая там зараз ідзе там у канец вуліцы і там заход Мгм. сонца і the end. Так, Вось. я слухала аўдыёкніжку, і ў мяне цудоўная была начытка па-англійску, і вось гэтая цемнаскурая гераіня цудоўным голасам начытвалася. Таму яны, ну, проста па чарзе перамяжоўваліся. І, дарэчы, кніга «Прыслуга» згадваецца ў рамане «Yellowface». Таму што, ну, аўтарка ведае пра гэтыя праблемы. Як таксама і Фіцджеральд. Як і Салі Руні. І Зелда, і Салі Руні, і Стывен Кінг ажно двойчы. І Кані Уэст нават. Ну, то бок, гэта прям супер. Тэйлор Свіфт няма, па-мойму. А таксама слова нягош там ёсць. Слова нягош ёсць, дзякуючы Таму каму. шукайце, Я стараюсь. фатаграфуйце слова нягош і будзе вам шчасце. А калі вы падпісаны на Patreon, вы яшчэ можете напісаць у каментах, на якой старонцы гэтае слово. І я пастаўлю вам лайк. З чаго ўвогуле Джун у сваёй галаве змагла скласці такія абставіны, такую сітуацыю, так паступіць што я сказаў, нейкую сабіранку. Карацей, як там дзяцінства і всё, мяне ўжо карацей, што я хочу сказаць. Хочаш сказаць, што ўсе праблемы з дзяцінства, гэтая кніжка гэта выдатна паказвае. Ну, можа і так. І тое, што відавочна Джун не атрымлівала нейкай падтрымкі і Абсалютна. разумення. Ні ад маці, ні ні ад ад сястры. сястры. Пра бацьку, дарэчы, там нічога не... Не, там пра бацьку было, што калі ён памёр, маці паехала ў гэтую кудысьці там у нейкі штат, я забыўся, Мася стала паехаўшай. паехаўшая была. Абсалютна ніякай падтрымкі. І мне было адчуванне падчас кнігі, што вось гэтыя яе спробы дамагчыся нейкай славы не толькі для таго, каб там атрымліваць грошы, стаць паспяховай, але ў тым ліку, каб даказаць сваёй сям'і, маці і сваёй сястры Роры, што глядзіце, што я магу. Вось вы там у сваіх гэтыя вось корпус шчуры, як кажуць гэта ў Польшчы, карацей, вы пацукі, якія сядзіце ў сваіх офісах, вы нічога не ведаеце пра сапраўднае жыццё, а я вось дасягнула поспеху, я клёвая. І, ну, гэта спроба даказаць сваёй сям'і, што я чагосьці магу, я чагосьці вартая. І яна, калі там да маці трапляюць яе гэтыя падатковыя паперы, і маці такая, у сэнсе, ты столькі зарабляеш, ты можаш купіць сабе дом, і яна там абураецца, што як гэта моя сястра, якая там бухгалтарка, як яна магла табе паказаць, але я думаю, што яна радавалася падсвядома, што маці пабачыла, што яна ўсё ж такі чагосьці можа. Як яна негатыўна рэагуе на ўсе спробы маці, яе прымусіць жыць нармальным жыццём, атрымаць нейкую адукацыю нармальную. Тебе яшчэ ёсць час, там табе яшчэ няма 30, ты паспееш і стаць там не ведаю, што дрэннага працы бухгалтара. А ці не атрымліваецца так, што наколькі маці і сястра давяць на Джуніпер, каб яна была нармальная па іх меркаванні, настолькі Джуніпер хоча іх перайначыць і зрабіць іх Яны цікавіліся літаратурай. так, больш узнёслымі тэмамі, а як там па псіхалагічных гэтых канонах трэба адкалібацца, мякка кажучы, ад сябе, ад іх і жыць сваё жыццё. Ну, не разумеюць цябе гэтыя людзі. Ну, віншую іх з днём нараджэння паштоўкай і будь здароў. Ну, гэта ж зноў да пытання, ці абавязкова нам сябраваць са сваёй сям'ёй, у тым сэнсе, што вось, дарэчы, вы ўсе маеце братоў і сёстраў родных, і можаце пра гэта штосьці сказаць, што вы можаце са сваімі роднымі братамі і сёстрамі быць абсалютна рознымі людзьмі, маючы абсалютна розны досвед, бэкграунд, не сябраваць, але пры гэтым падтрымліваць добрыя кантакты. То бок вам не абавязкова кожны дзень стэлефаноўвацца, падтрымліваць адно аднаго, але, ну, банальна захаваць нейкія нармальныя адносіны вы можаце.
Таму што ў мяне проста малодшы брат, ён не родны, а адзінакроўны, і таму ну, мне трошкі іншая сітуацыя, мне складана пра гэта меркаваць. Але ну, мне здаецца, што нават калі мы з маім малым абсалютна разыдземся, ну мы і так з рознага свету, у нас 15 з паловай гадоў розніцы, але мне падаецца, што нават калі мы разыдземся кудысьці ў нашых перакананнях, мы будзем падтрымліваць добрыя адносіны, просто Калі ён скажа, што серыял «Офіс» гэта абы што. у мяне больш не будзе брата, на жаль. Да, да, Проста пытанне ў тым, на чым вы разыходзіцеся. так. І, магчыма, я не ведаю, апошняе пытанне будзе, калі там... Давай. Больш пытанняў Вось- няма ад слухачоў, гледачоў, чытачоў, то задавай сваё. Вось ці ёсць што-небудзь такое, ці сустракалася, што табе не спадабалася ў гэтай кніжцы альбо падчас перакладу гэтай гісторыі? Я пра гэта думала, і рэч у тым, што калі я прачытала гэтую кнігу першы раз у арыгінале, я паставіла ёй, здаецца, 4,5. Цяпер, перачытваючы, я пастаўлю ёй хутчэй за ўсё 5, хаця рэйтынг на Гудрыцу яе, здаецца, 3,90. Ну, то бок, чытачы знайшлі да чаго прыкалупацца. І для мяне у гэтай кнізе няма нічога такога, што я б там памяняла, перапісала б за аўтарку, што мне не падабаецца, чаго мне, можа быць, не хапіла. Магчыма, пад канец падзеі адбывацца пачалі занадта неяк так хутка і інтэнсіўна, і ў нейкі момант я, перакладаючы кніжку, у нейкі момант як быццам бы я згубіла рытм. Як быццам бы яна даволі доўга падводзіць нас да нейкага вось гэтага катарсісу і гэтых фінальных падзей, але як быццам бы там адбываецца ўсё адно і тое ж. Адбываецца нейкая херня, хтосьці там павінен зараз выкрыць Джуніпер, яна перажывае, ляжыць, скруціўшыся абаранкам, мне здаецца, там некалькі разоў сустракаецца ў кнізе выраз пра то, як яна скруціўшыся абаранкам ляжыць, як яна... Што? Пад ганкам. Пад ганкам. Так, абаранкам пад ганкам. ганкам. Яна гартае гэтыя твітер чарговыя соцсеткі, потым як яна іх выдаляе, каб іх не чытаць, а потым зноў адкрывае, і як быццам бы ў нейкі момант гэтага становіцца так шмат, што ты пачынаеш трошкі губляць сэнс, але потым пачынаюць разгортвацца ўсе гэтыя фінальныя падзеі, як быццам бы кніжка вяртаецца на ну, свой тэмп, пры тым, што яна не вельмі аб'ёмная, там ты не паспееш асабліва засумаваць, але як быццам бы вось быў нейкі такі гэты перыяд, калі я трошкі згубіла рытм кнігі. Але так, ну, мне падаецца, гэта ідэальнае, забаўляльна, захапляльнае чытво. Гэта кніга, якая не прэтэндуе на нейкія глобальныя інтэлектуальныя высновы, разважанні, але пры гэтым яна гаворыць з намі на нашай мове пра нашы актуальныя праблемы, пра тыя пытанні, з якімі мы сутыкаемся цяпер у розных краінах па-рознаму на розныя тэмы. І яна робіць гэта так вельмі без маралізатарства, без душнаты, душнільства. Дарэчы, у мяне моя сяброўка, калі чытала арыгінал, яна потым сказала, што быццам бы ў пэўны момант адбыўся нейкі правіс па сюжэце, і я чакаў, ну, ось калі я чакаў, ну, калі. Гэты правіс? Так, а мне быццам бы ўсё было цікава пры тым, што я магу раздзяляць пераклад і сюжэт. Ну, то бок нас ж да сюжэту не мае ніякага дачынення, яна проста інтэрпрэтуе. Вось, таму мяне гэтая кніга выцягнула з нечытуна, які зацягнуўся, і як ты сказала, што няма ніякай прэтэнзіі на звыш навуковасць, там нейкую супер цікавы сюжэт, незвычайны, там нейкія глобальныя праблемы не ўздымаюцца. Гэта простая для чытання кніга пра сучаснае грамадства, пра месца больш ці менш звычайных людзей у гэтым грамадстве, і ты чытаеш, ну, быццам бы пра сябе адносна. Магчыма, не ў якасці галоўнай гераіні, але там мы з Сярожам можам быць паехаўшымі былымі чэламі, былымі хлопцамі. А мы з Настай можам быць мёртвымі сяброўкамі, якія падавіліся панкейкамі. Карацей, нам трэба зрабіць нейкі эма-гурт і пра гэта напісаць Песню. Былы хлопец, памерлы дзяўчына. Ну, нормал. Гэта назва. Гэта такі гатычны гурт. Ну, просто калі я чытаў гэтую кніжку, ну, вядома, калі чытаеш пераклад, шукаеш да чаго ж дакалыпацца і шукаеш, ну, якую-небудзь так
ведаеш Давай, жги. лыжку дзёгціка. Лыжку дзёгціку я прызнаюся шчыра, я не знайшоў, і тое, што ты, Антон, кажаш пра нейкі правіс у сюжэце, я таксама не знайшоў, я гэтага не ўбачыў. Там калі было вось адчуванне, што як бы ну нешта ты зацягваеш, аўтарка рэзка як бы пераключаецца на нешта іншае, і ты разумееш, што гэта вось дакладна выверана, і не ведаю, чыя гэта заслуга самой аўтаркі альбо там таленавітых рэдактарак. Адзіная думка, якая вось мяне пераследавала, калі я чытаў гэтую кніжку, я дзякаваў Богу, што гэтую кніжку давялося перакладаць не мне, а Як камусьці я сказала іншаму. Сярожу, чытаючы на заходнім фронце без перамен, я падумала, як добра, што я не перакладаю такія кніжкі. Таму што кожны Вось. павінен займацца сваёй справай і перакладаць свае кнігі. Не ў тым рэч, што твая гэта справа ці не мая, мне просто банальна было б нецікава вось валтузіцца з усімі вось гэтымі паняткамі і капацца ва ўсіх гэтых твітарскіх штуках. Ва ўсіх панкейках. Панкейкі гэта не самае стромнае, што тут Успамінаю можа здарыцца. падкаст пра Рэмарка, там дзе Сярожа калупаўся у нямецкіх касках, там падштаніках і іншых гарматах. Цалях і вось гэтым усім. У гэтым гэта прынамсі было трошкі, ведаеш, не тое, што цікава, але як бы ты гісторыю нейкую вывучаеш, там все такое, як бы адказнасць. Інтэлектуалам сябе адчуваеш. А тут трэба ў гаўнасрачках разбірацца. Ведаеш, я гэта ўсё чытаю і як бы вядома, што часу з тэкстам гэтай кніжкі я праводжу нашмат менш, чым правяла ты, і я задаволены вось гэтым, тое, што як там думскролінг ды іншыя шит-посцінг, вось гэтыя ўсе словы, што яны як бы, грубо кажучы, засталіся вось на мінулай старонцы, і мне не трэба там думаць, а трэба на гэты думшутінг, шут-думінг. Гэта нешта з амерыканскіх школ. І астатні ўсяго, ці трэба мне гэта пазначаць зорачкай, каб зрабіць адсылку. Дзякуй Богу, вось гэта вось выдатна, я прабавіў вельмі выдатна з гэтым час, і як бы, такое. Слухайте, аднойчы я чытала беларускую кніжку, у якой была зноска на слова Wi-Fi. Пасля гэтага я ўжо наогул не ведаю, якія зноскі дарэчныя, якія не. Просто, ведаеш, старыя людзі называюць гэта па-нармальнаму Wi-Fi. Ты кажаш пра палякаў. Усе палякі гэта называюць Wi-Fi. А ты ведаеш, як па-нямецку будзе Wi-Fi? Што? Wi-Fi. Як будзе Wi-Fi. па-нямецку Wi-Fi? Wi-Fi таксама як-небудзь, мабыць. Не. Фу-фу. Wi-Fi. Так мои ведаем цяпер, як нямецкі акцэнт гучыць. У маёй галаве. Не, Wi-Fi па-нямецку называецца WLAN. VLAN так часто пишут на роутерах, это ж таксама. Так. LAN гэта калі, это спалучэнне дратовае, а WLAN гэта то бок бездратовое подключэнне. Ладно, вы ведаеце, як палякі называюць кабель HDMI? HDMI. Ты не казала, але я запомнила. HDMI. Прыходжу я ў краму і прашу даць HDMI мікрос. гэта HDMI мяне панад зямлёй. HDMI. Светлая пша. Настя, скажи хоць слова, што ты... Пра што? Пра тое, як цябе Сярожа задзяўбаў. Не, насамрэч, калі гаварыць пра Yellowface, то гэта сапраўды кніжка, якая вельмі класна чытаецца, яна дынамічная, ад яе не хочацца адрывацца, і проста вельмі цікава назіраць за сюжэтам. Яна не супер інтэлектуальная, не супер нейкая там з сэнсамі, вось гэтымі універсальнымі, трансцэндэнтнымі і всякае такое, але яна проста класна чытаецца, і мне, я Насця пра гэта казала, што я таксама вось, і як Антон згадваў, магу падзяліць сюжэт і пераклад, то бок тое, як гэта зроблена, з чым гэта зроблена. І чыталася гэта супер плаўна, супер лёгенька, вось ні на што я не адцягвала ўвагу. То бок яно было плаўна у сэнсе мовы, і нідзе не хацелася спатыкацца, ні аб якія словы. То бок вось гэта вельмі крута. Сярожа асуджальна глядзіць на нас. Ой, гэта асуджальны позірк? Я просто давно цябе не бачыла ўжыву, ўжо не памятаю, як выглядае твой сапраўдны асуджальны позірк. Добра.
Сережа 40-гадовы чалавек, што вы дакалёбваецеся. Мгм. На тым беразе асуджальнасць азначае зусім іншае. Ну, дзякую, што вы нагаварылі всякіх добрых, прыемных слоў. Я спадзяюся, што мы чытачоў, якія не пабаяліся слухаць гэта, не прачытаўшы, што мы іх не напалохалі сваімі гісторыямі пра Social Justice Warriors і гэтак далей. І пра шытпосцінг. Можаце шытпосціць у каментарыях. Гэта месца, дзе гэта дазваляецца. Таксічная атмасфера вітаецца. Вітаецца. І я спадзяюся, што гэтая кніга знойдзе сваіх чытачоў, якія проста гатовыя правесці час з добрай сучаснай літаратурай, каб быць у кантэксце таго, што адбываецца ў літаратурным свеце, каб зазірнуць трошачкі вось за гэтыя фіранкі, паглядзець, як гэта працуе ў краінах, у якіх шырока развіты кніжны рынок. Як бы сумна гэта не гучала, але гісторыя пра тое, як кнігі бестселлерамі кнігі бестселлерамі прызначаюцца, выбіраюцца, як выпрацоўваюцца ўсе гэтыя стратэгіі, але разам з тым я спадзяюся, што гэтая кніга не прымусіць вас перастаць верыць у шчырасць літаратуры. І таго, што ўсё ж такі вельмі часта ў топы літаратурных чартаў трапляюць сапраўды добрыя кнігі, не таму, што хтосьці сказаў, што яны добрыя, а таму, што яны добрымі і ёсць, бо гэтая кніжка менавіта такое ёсць. Хаця дапускаю, што там вялікая стратэгія прасоўвання маркетынгавая прысутнічала за гэтай кнігай і за вобразам Рэбекі Кван у цэлым. Я зараз зразумеў, што гэта была б ідэальная кніжка для мяне ў адпачынак, ну калі адпачынак такі на моры. Таму калі вы збіраецеся ў адпачынак, напішыце Мы вам зайздросцім. Гэта па-першае. Па-другое, напішыце ў каментарах, куды вы едзеце. І па-трэцяе, абавязкова вазьміце з сабой кніжку ў адпачынак. Вам не будзе хацецца ўскрыцца ад чытання па-беларуску, таму што яна лёгкая і прыемная, як і мы, і гэты падкаст. Всё, выключай. Я думала, ты яшчэ скажаш пра Патрэон. Не адпрацоўваеш свой ганарар сёння. Вось Я просто паглядзім, думаю, вось, наколькі- ўсё гэта рассказываете, я просто думаю, гэта адна з тых кніжак, которую, немагчыма ўявіць сабе, каб яе напісаў які-небудзь беларускамоўны аўтар, больш за тое, немагчыма ўявіць, каб які-небудзь беларускамоўны аўтар закрануў вось гэтую тэму хоць як-небудзь. А тут усё зроблена, сама кніжка злеплена даволі якасна, даволі, я паўтаруся, прапарцыйна ўсё выверана настолькі, што не ведаю, дакалыпацца да яе даволі цяжкавата. Просто цяжкавата. Ладно. Хацела сказаць, але мы справіліся, але не. Чаму? Я нешта і лыжачку Засраў. да дадаў. Дзякуй усім, што былі з намі. Далучайцеся да Патрэону, каб напісаць які-небудзь гадасці. Таксама вы можете напісаць нейкія гадасці пад пастом пра гэты падкаст у мяне ў інстаграме. Можете пісаць якія гадасці пра нас. Але прыемна таксама пішыце. Так. Вось, і скажы, калі нам чакае, калі не нам, і нам, і чытачам слухачам чакаць наступнага выпуску Анягожа? Наступны Анягож будзе ўжо зусім хутка, і нарэшце мы будзем абмяркоўваць людзей на балоце. Чакайце. Я ведаю, што мне ўжо Палескую пішуць хроніку, а не людзей на і балоце. астатнія часткі. Я просто адмаўляю існаванне ўсім астатнім часткам. То бок людзі мне ўжо пішуць, што давай ужо хутчэй, бо мы ўжо пачынаем забываць, што там адбывалася. Так што, каб вы не забыліся, Пачынаем забываць. хутка будзе. Дзякую усім, што былі са мной тут сёння. Дзякую усім слухачам, што даслухалі гэта да канца. Дзяліцеся каментарыем, лайк, шэр, але шэр. Лішэр? Это ты не поймешь.